Добрай раніцы. Итак, самое разумное, напэўна, што здагадаліся. Сёння у нас будзе Вядзьмар, менавіта таму, што заўтра стрыма ўжо не будзем. Вось такія справы, такія вось у нас гульні. Давайте працягваць. Мы там у Велені сядзім. Hendrik was operating incognito in that war-ravaged land. His mission, to gather intelligence about Ciri. Yet Geralt arrived too late. The Wild Hunt had reached Hendrik first. The Witcher learned nothing from the spy's corpse, but the Wraiths had failed to find his notes. Geralt read them and knew that Ciri had been a guest of the Bloody Baron, a local warlord, and that she'd quarreled with a witch. Так, наколькі я памятаю, у мінулую пятніцу трупы зніклі. Не зусім трупы зніклі, а мы завалілі тут аднаго ёлупа, які фістэхам гандляваў пад выглядам святара. Так, трэба крыху раздупліцца. Фэй, вітаначкі. Мая павага табе таксама. Бачу, сёння у нас Вядзьмар. Менавіта праз тое, што заўтра стрым адмяняецца. Так, там сабакі, за ўсё у нас, правда ж? Мы кагосьці тут бачылі на гэтым полі. Я не памятаю, я казаў, што я сюды павернуся, правда ж? А гэта сабакі. І што яны будуць кідацца на мяне? Гау-гау-гау. Ля, якія могутныя. Та неравіты. Привет напалам трэсню, кажа. Нешта гамоняць. Самі па сабе, што вы тут есцё? І што, няма з кім паразмаўляць? Не, клічнік маецца, дарэчы. А во, давай. Можа, пропуск нічого у мяне не знойдзеш? Што за пропускі? Алексеевич, вітанкі. Учора мяне меню скончу перакладаць. Малайчынка, віншую цябе з гэтым. Лёха, вітаю. Што учора бачыў танкі, сёння таксама як лепш станкаваць пачнеш? Не. Что такое? Карат, сам прануся радавітам. Няма грошай, то не ведаю, што параіць. Сотку, можа, скінеш? No deal. Whoa, hold up. Might have a little work for you. Reduce the price for a job well done, eh? Давай. Що за праца? What kind of work? Nearby. Недалёка адсюль на паўднёвы ўсход мой швагер мае справу. Разам з групай людзей прыбірае поле бітвы. Праблема ў тым, што ўвесь час іх даймае нейкае нячысцікі. Ведаеце, пачвары, якіх да трупаў цягне. Калі бы далі ахову майму швагру, дык я б змайстраваў файную зніжку. Кітку зніжку. Давай. О, а чаму... А у сэнсе падумаю, а дзе гэта ўзяць задачу? Халера. Так, я нешта не зразумеў. Так, што ўчора бачу танкі, сёння таксама як лепа станкаваць пачнеш. Не, Лёха, у мяне ўсё роўна, Я прызнаюся шчыра, што я запускаў танкі на мінулых выходных, і проста мяне нешта не цягне ў іх гуляць проста зусім. Ну проста зусім. Згубіў гэтую цікавасць да гульні, да геймплею, карацей. Не ведаю чаму, але проста ванітуе. Дарэчы, пра дні ў гульні, я тут гульню гамаю зараз пра рамонт тэхнікі ў 2000-х сімулятарах, электроннай тэхнікі, наколькі я памятаю. Там маль такое ж дасягненне ёсць у спісе 365 дзён правесці ў гульні. Лонг Дарк на мінімалках. І па сутнасці скіпаць можна, зразумела. А можна сёння цыцачак дачакайся. Магчыма, Лёха. Магчыма.
Так, а як правільна адказаць? То бок, я ведаю, дзе гэты хлопец-швагер знаходзіцца? Ці не? Ці вось гэта будзе правільны адказ, каб зразумець, што мы возьмем гэтую задачу, ды даведаемся, дзе гэтае поле бойкі было. Свае скінуць. У сэнсе, жонкі ці літаральна свае? Таму што жонкіны, гэта ж таксама тваё. Літаральна свае. Літаральна можаш сабе пакінуць. Два бяры. А давай, слухай, і так, і гэтак. Я ўжо неяк. Якія жонкі? Якія жаночыя, якія? Так, вы заебали, вы не пра тое мяне. Што тут выбіраць, каб задачу гэтую ўзяць? Каб даведацца, дзе знаходзіцца гэтае поле бітвы і дапамогчы швагру, каб сабе гэта ўзяць досвед. Што адказваць трэба? Я заплачу, можа атрымаецца вырашыць неяк інакш, я падумаю, бывай. Другі? Не жміся, плаці 100. Халера, вы неяк гэтае. Дамоўцеся паміж сабою. Ну давай. Все ж такі пампавалі гэты знак. Так, добрая думка, будзе табе зніжка. 50. Са зніжкай куды лепш. Давай. 5 досвіду. Падарожная грамата. Ну, пачытаем. Кожны, хто гэты дакумент мае, можа па свайму жаданні перасекаць блакаду на понтары і назад вяртацца, пэўна думае. Замінаць уладару гэтай граматы. Хай заўчасна адмовіцца ад такіх намераў, бо, далі Бог, пашкадуе. Так кажа Ярадавід V, лютым празваны пячатку каралевскую не наклаў за недахопу часам заняты моцна. Ёбаная падробка. Мы 50 крон аддалі просто так. Адпужваеш кліента. Чакай, а дзе гэты ведьму? Вось гэта тое, што прасіў, дарэчы, Лёха. А дзе дзікае сэрца? Нейлен? Вароньцы, абаронца веры. Святыні пазнаходзіць. То бок у мяне не з'явілася гэтай задачы. Ведьмарскі стракатач. Так, паляванне на ведьму. Лёха кажа, ведьма, трэба даваць ведьму. Карацей, швагра мы не знойдзем. А вось, можа, ён. Не? Гаўняшка ты. Падай хоць сюды. Зараз падайду, чакай. Бачу, што тут лутацца трэба. Дзе гэтыя вантробы? Працу табе прапануюць, я ж бачу, ты добры ведьмар. Што табе трэба? Каб мае людзі могли спакойна давесці працу да канца, а то трапаеды сюды лезуць без перапынку. Пазбавіў нас ад іх, сваю долю атрымаеш. Добра. Deal. Што, трэба пазадушваць усіх гэтых? У наваколлі пры пажараў? Ого, бягуць.
Ух. Так, я ж з'їв там нечто. Кому здоров'я не... Ага, яно потиху росте. How you like that silver? Так, ще будуть хто? Чекайте, хлопці, а потім почитаю, що ви там. Там ще хтось є. А, бандит, это, боже хто. Ля, пробил. А вы, блядь, серьезно? Хочется меня тут побить? А во, бежите. What? Lost your nerve? А! Ободва накинулись. Так, другое так, нема. Нам бату не ведать. Мені здається, тільки апошній файл перекласти кровиці гульні. Добре. Стромаченко, вітаночки, тобі так само дякую, що завітав. Каліпуп, Хальбохант, це не до мене питання. Колись, може, я доберуся до Ведьмара. Відомо доберешся. Куди? У тебе вибору не буде. Вітаєш, Стромаченко. Не падається кожен раз гэта проходить. Ось, тому хутенько. І ми не заховалися, вядома. Вядома, ми не заховалися. Калі я вже навучуся. Так, все. Треба частей заховуватися. Яка халера яны тут ползаюць, а гэта на іх не рэагуюць. О, мінус голова. Узяли, зрабілі. Давай. What is it? Got work for you, because you look to me eyes like a witcher. Am I right? What do you need? Deal. Згода. Так, заховаліся. Знак узялі, мы яшчэ там маем гэты прырост, маем. Тут галоўнае яшчэ гэтых не зачапіць бандытаў нейкіх. What? А ты заенчыў. Go for the whore's son's eyes! Бля, Герд, дзе Коэн? Come on!
О, нарешті. Ой, божухна. Що, піся? Да, ну нахер. І тут шашлики ніякі бігають. Ну так. Тільки дощ йде. А ти вже лонгдар закончив, чи ще трошки гуляєш? Сьогодні у нас не лонгдар, просто тому, що завтра не буде струмов. Тому Ведьмар буде сьогодні, а завтра не. Ось, мені там праця намалювалася, тому ніяк не викрутиться з ветера. А так, мусив бути лонгдар, так. Beware the ghouls. Гулі. Та йоп, красота. Добре, -1. -2. Так, добре, перша хваля мається. Заховалися. Corpse eater? What? Так, ти там як? What? Lost your nerve? Іраль, де Коін? О, нарешті. Так, ще набігли. Time to end this. Так, тобі не казали, що со спини нельзя нападать? Геральт. У нас ще є щось? О, ля. Заховаться. Возьми меча. Ну что, говняшка? Все нарешті ці як? Щось їх тут занадто було. О, дякую Богу. Так. Слухайте, а ось у першій, другой частині я пам'ятаю, що ми гэтыя Breaking twain. інгредыенты алхімічныя мы прадавалі. А ці тут варта прадаваць і ўсё ж таки выкарыстоўваць на той, каб... Well,
рабіць з гэтага усялякія эліксіры. Your share for your Ты добра здолю справіўся, вось табе твоя часціна. Так, я бачу, яшчэ на мапе ёсць дзве. Сабаку завалілі. 50 крон, добра. Захаваліся. Давай вады вып'ем. Ну што, паехалі за ведьмой, правда? Бо Лёха мне не прабачыць. That's it, Roach. Давай, плотка, паскакалі. Трейдер ТСВ, вітанки. Вітаночки тобі, шановним. Ти вживаєш кошарах і є порада дещо спробувати, може навіть на стрімчик Go Way Back. Вона безкоштовно, Steam спробую якось. Go Way Back. Добре, погляжу. Ці я буду проходити Stalker 2. До речі, на кон Stalker 2 я вчора поглядів у Xbox гэты Game Pass. І її видалили оттуль. Тому будемо чекати, поки у нас з'явиться альбо на знижках у Steam яким. Кто там, медведь? Шар ёбится, да. И он самый. Так, что это за вёска? Roasted a dog. Смажили собаку. Hungry. Видать, надо было ли голодные. О, там ніхто я. come out. I'm not. Виходьте, ми вам нічого не зробимо. Детка, When did you last eat? коли ти апошній раз їла? A week back? Тиждень тому полову печеної вивірки, а потім ще трохи ягод. А чому не з батьками? Why are you out here alone? Де батьки? Blackens killed some of Некоторых забили черные, а некоторые сами нас выкинули с дома, потому что было занадто шмат ротов, как покормить. О, я дам тебе ежи тады. Here. Be sure to share it with the others. Thank you. Дякую, коли ласка, бери за вашу добрину. О, десятку навалили просто так. Усё, гэта ўвесь клічнік. Ніякай задачкі табе нічога. Спірцяга дзецям не патрэбна, сапраўды. What happened to your mug? А што на гародзе ў іх? Нешта там жамкае. Так, там яшчэ ў хаце штосьці ё. Ляльку? Гераль просто бессумленная пачвара. Забраў ляльку I'll swallow them whole. у дзетак і ўсё, і пайшоў. А што там такое? Take it easy. Такой. Гэта што? Так, усім привіт, як справи, як проходження? Добре, ідем паціху. Як казаў Лёха, будем глядзець цыцачкі. Slower. Гэта больш падобна на сабак. Так, цыцачкі менавіта. Лёха казаў, што калі праходзіць квест пра ведьму, то пакажуць. Ля, тут іх заўсёды веленскага ўпрыгожання. Аздоба нейкая, так. Hey-ya. Можа пайсці тапельнікаў заваліць гэтых, то што яны тут. Давай. Мы як гэтыя, слухайце, санітары мясцовыя. Йо-йо-йо, куды пабеглі?
Всё раўно здараецца. Нотатки? Что там было? Сушаная рыба. Мозги. А что они тут аховывали? Что они тут базяліся? Лоренов, невядомая колькасць. Яшчэ нейкія людзі. З рыбай у кішэні. Усё? Не цікава нават. Хаця б нейкі куфр, слухайце, стаяў бы. А то які сэнс? Сюды іх. А я беларус. Так, я беларус. А, Стрымаченко, чакай, не. Выбачаюся. Стрымаченко не. Наколькі я ведаю украінц, бо ён украінскую ж стрыміць. Барон той, барон сё, я як захачу якую дзеўку жахнуць, так і жахну. Давай, лотачка, постой крыху. Беларусь ці Літвін. А як ты адрознішь? Адзіная котка? Іди сюды, я тебе за шкірку потягаю. Слухайце, і не пнуць нават. Жывёлу гэтую. На. Поздараўляйся. Лішнія вонкі. Так, шановне господарство. Куфары, пляшки, ўсё, што маеце, паказвайце. Лягли, адпачываюць. Як пшаніцу прадаўшы. Самовызначэннем. Толькі ей. Калі б была старая Літва, мабыць, было б ганарыста называць сябе літвінам, правда? Калі ўжо той старой Літвы нема, які сэнс. Ля, і вось бачу, стаіць куфар, а ён не жоўты. Халера. Вот ты там мыкаеш, як карова нейкая. Солдат барона, што стаіш? Калі барон належацца, ён становіцца злым, а п'е барон часта. На то і ён і барон. Так, не распускай язык. У дрэў ёсць вушы. Хутка дзяды ідуць душачкі нешчаслівыя, што спакой знаць не могуць. Голодныя, стомленыя, напалоханыя, мы ім карабошкі выражам, мы ім ежы дадзім. Мы іх напоем, адправім іх на той свет песні, малітвы і добрым словом. Будьце гатовыя, людзі. Выражбіт, так. Ну, гэта на эльфскам. Я такога не ведаю. Шукаю правадыра. Правадніка, які правядзе мяне і сям'ю на той бок понтар. У нас 5, я, жонка, 3 дзяцей, дзетак. Малодшаму 2 гады, але ён спакойна не крычыць, салдатам не выдасць. А я не багаты, я аддам усё, што ёсць. А ўсё, што маю. Так, а калі трэба, то пазычу і адпрацую. Зраблю ўсё толькі, каб выбрацца з Велена. Дапамажыце, добрыя людзі. Радос. Давай. У лесе крык далёка чуваць, і цені пушчанай гушчы. Лепш дзяцей гаю. Табе пазбягаць, бо сустрэнеш канец немінучы. Амаль вершы атрымаліся. Трошачкі не хапіла. Ідзі ў пекла, бляха, паскуда. Блахастая. Во! Ботики нейкія. Ну, мясо такое сабе. Асабліва глінлоем. Так, сюды. Ну што, пайшлі ў карчму? Стоп, не ў карчму, а куды нас пасылае, чакай. Дзе гэты пункт? Куды нам трэба? О, майку, як далёка. А ну сюды. А я падумаў, нам тут, бляха, рукой падаць да гэтай ведзьмы. Бочка. Занадта самастойная нейкая.
Так, гандлер. Гандлер, ходи сюди. Мне треба тобі продати нечто. А де гандлер? Він типу тут мусить бути. Собак. Короче, я так разумею, что у нас раніца, і гандляр ще не прочнувся. Добре, пойдем. Лоточка. Где ты, моя девонька? Giddy up. Давай, погнали. Давай, кобылка. Шей. А что тут было? Что тут смок некий пролетал? Ля, это червоные бандиты. Далеко. А во. Там я бачу уваход нейкі, хоць і тут можна было б пераскочыць, але давайте сюды, можа, нейкі гэты стаіць. Во, менавіта яго я меў на ўвазе. Хуткі пераход. Хоць ім тут нормально, каля воды, ўсё як належыць. Давай дошку пачытаем. Людцы, да варажбіта за парадамі не хадзіце, калі ў Разалька нашая, Разелька, мабыць, нашая захварэля, сказаў яе на дошку саснову пакласці ў печ, запаленую засуну, а потым 3 разы да тузіна палічыць, як мы яе вынялі, дык яна ўжо цалкам спяклася, і нам нічога не заставалася, як толькі пачакаць, каб астыла, ды пахаваць яе. А варажбіт 3 яйкі, звараныя ў крутую, што мы за параду далі, не захацеў назад аддаваць, маўляў, ён іх ужо з'еў. Які добры варажбіт. Людзі добрыя, не ешце катоў, бо гэта прыносіць жахлівыя няшчасці. Калі я зварыла бульон з нашай коткі для дзетак, наступнага дня ў полі вывернуў нагу. Відаць, правда кажуць, што каты нячыстыя звері. Кіраўніцкія і з ведзьмамі знаюцца. Так што з магілы помсцяць за крыўду. Калі злаўлю таго, хто цягае яйкі з маго курніка, зарублю сякерай, каб не гаварылі потым, што я не папярэджваў Вацлаў. Які прыязны сусед у іх. Цырульня ў Францыі была якая? А, гэта не так. Стары Мілка зусім падурэў, бегае па двары ў адных споднях. Крычыць розныя гадасці, гідасці. Давайте так лепш. І ў кожнага, хто блізка да плота падыдзе, граззю кідаецца, абы баба водная, таму лепш яго дом стараной абыходзіць, асабліва калі то ў чыстае апрануўся. Слухайце, на полях побач з нашай вёскай завялася нейкая чатаршчына, не толькі ні дух і ні прывід. Стары Вільям гробу мацеры клянецца, што гэта лесачыха. Лесачыха? Ну, мабыць. Так гэта або не, толькі будьце на пагатове, на полі самі не хадзіце, а без касы ці грабель. Тым больш, каму ж адвагі хопіць, каб прагнуць пажар, той атрымаў узнагароду болькам. Староста Падлесся. Так, нагадываю вам, людзі, каб цемры па вёсцы не блукалі, лішні раз не шумелі, вокны шчыльна зачынялі, калі святло ў хаце паліце і не кідалі свежай галіну ў агонь, буду мець досыць ужо ў вёсцы на шчасце ў гэт. Нечага новага прыцягваць. Ну-ку, той самы староста Болька, гледачы на тое, што
Так, тут збройник якийсь. You ain't safe lest you... Купляйте, Габріель, барані собі сам, не виходь з дому безнадійного самострелу Марко Габріель. Калі перший стрел твой, апошнє слово за тобой. Я раз собі видав. Давай погандлюем пакуль што. Што гэта у нас тут? Раўно нейкае, нецікавае. Эліксіры мне не патрэбны, ежа не патрэбныя, гэта ўсё не патрэбнае. Можа толькі гэтыя матускі усялякія і гэтак далей. Што маеш агулам? Карты маеш? Не маеш. Даспехі ёсць, каэдвенскі нейкі, кашулячы ёсць. Эдвіна Грэлафа, мапы. Я павіковзнасці права вермарскую раштунку. Давай сюды іх. Нагавіцы, паляўнічыя пальчат. Так, па рамёствах пакуль нічога. Давай у гуін пагуляем. Даўно не гулялі. How about you take a break from hawking? We play cards instead. Так, нармалёва, мне паспадабалася апошняя наша гульня, таму хай калода гэта застаецца. А мароз залева, гэта у нас першая, гэта у нас другая, падаецца, лінія. Не, смуга, другая лінія, гэта у нас трэцяя лінія. Так, трэцяя лінія, таму... Холера. Я б, мабыць, шала гэтыя і Шэлдан, ну такое сабе. О, пудзіла. О, выдатна. Ход супротивника, давай. А мы тым часам сюды пойдзем. Так, мы можам выкарыстоўваць гэтае, добра. Шпіён, выдатна. Давай, здавайся. Так, выдатна. Адзінае, што я зараз хацеў зрабіць, гэта пудзіла паставіць, вядома. Так, мы ўсё яшчэ перамагаем. І калі я аддам яму сямёрку, то мы ўсё роўна пераможам. Ха-ха! Яшчэ пудзіла ўзялі, выдатна. Толькі гэта мне не патрэбна, мабыць. А з іншага боку хай будзе. Угу. Мой ход. Так, добра, ён выставіў гэтага, хай будзе. Давай мы тады свае аблогі павыстаўляем. Вядома, ты залеву выкарыстаеш. Да галоўнае, каб у яго не было яшчэ адной залевы. Давай, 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 давай. Нешта мне гэта нагадвае.
Бригада мира, у його 3 карти. Так, давайте ось так виключимо. А у сенсі нічого не змінилося. Йоп твоє наліво, це як? Чекай, щось я не зрозумів. Що вміємо делать гэты? Пальтесті, як його, придурок. Чому я не скинув гэта на дворі? Как тебе лихо. Все? Фараза. Перемога. Грошики дай. И карту никую-небудь дай. О, Ренуальд Аэп Матсен. Это нечто с Нильгарду. Лучше за все. An amulet. Амулетики, базарчики. Базарчики некие. Я не веду, что такое. О, из им так само можно в гвинт погулять. What else you have on offer? Corpse teeth and kidney stones. Вожик, вітанки, шановним. Рада тебе бачить. Перстенки, карты, дзяўбаная пехота. Лишнее что-то и такое, и такое, и такое. Так, что мы маем? Шоры. Шоры зменшают тревожность. Такое. Ловца за головами. Можно взять, до речі, все ж таки лепше. 25 ударная, атакучая, 3 от пачвар. Это забирай. Як справа, Вожик, что цікавого у тебя? Так. Продавать и опрануть. Продавать и опрануть. Давай сюди згуляємо з гэтым у гвинт. Let's play cards. Gwent wouldn't be bad. Так, глядите, у нас там было вон Ролев. Ролев? Не Ролек. Так, до речі. Рубаки. З'явилися, так. І піхота. Раз, два, три. Ну, адзінае, што пехота такое сабе. Яна ж толькі калі ў трох будзе, то добрае, а так-то гаўно. На тыдзень адпачынку. О, выдатна, гэта я ўхваляю. У Лебе пару дзён на дзюнах прыехалі назад учара. Агучылі фільм са зніжкай. Малайцы проста. Можа, чывая скінуць, слухайце. Так. Вес таксама не патрэбны. Зігфрид гэты. Скоро з'явіцца. Выдатна? Выдатна, калі так. Пакуль што гэта адная ў нас. Але, блях, толькі паглядзіць васьмёрка, да яшчэ ў пары можа працаваць. Так. У гэтых два рубакаў. Добра. Ось так ось, калі я зраблю, то не. А 22 карты павінна быць. Так. 2, 3, 4. Так, давай. Выдатно, а мы тут думаем сами с жонкой, куды что поехать. Так, у нас цемра ёсць, то можна пазбавіцца вось гэтых хлопцаў, якія у нас... О, іх ажно 3, 4. Ай, мать твою. Значыцца не.
І гэтых не хочацца. Давай, чаваяски. Так, залева. Альбо цемру, альбо залеву скинуть. Давайте гэтую цемру. З гэтым гвинтом хер цыцачак дачакаешься. Ну, придется потерпеть крыху. Давай. Можа, у яго таксама пудзіла ёсць. Ён з пачварамі гуляе, нішто сабе. Ну, зараз то будзе. Давай. Не, вы разумееце, падстава якая? Я выставіў гэтага парнага, і ён пасуе. Ну, не гаўно. Добра. 16, 2 карты скинули. Придется так. Гэтая засталася на мапе. Ну што, мы пачынаем. Шумная дева. Еще раз, что ты умеешь робить? Возьмите свою колоду густой темры и сгуляйте не откладывая. И он густую темру накладаем. То мне гэтая моя карта ввогуле не патрэбна ў колоде. Эндріяга, давай хутчэй. Зараз яшчэ павылятаюць, не? Так, я выбачаюся, хвілінку, хтось там грукае ў дзверы. Так, выбачаюся. Давайте далей. І залев. Ах ты, курва, ну ты паглядзі. Ну гэта не, гэта страчана. Яго 2 на дворе, у нас не мілішнікаў, ніхуя, і мороза. А яму мороз патрэбны на супраць пачвар. Таму тут усё. Гэта сусед, які таксама чакае цыцачкі. Я так не думаю. Ой, трэба было ўзяць гэтага пудзілам. Во, бачыце, тут каб я бы падумаўшы добра, узяў бы тую трыбушет на 8, то я б перамог. Так, чакай, мы з тобой не скончылі. Azor, some tortoiseshells. Let's play cards. Gwent wouldn't be bad. Так, па-першае, цемру скідаць нахер не трэба. Так, і... Всё, акурат такі... А вось яснае неба. Дарэчы, трэба мець, таму што інакш у нас ніякай няма гэтай bigboobs.com. Якая жудасць. Так, мороз, неба, о, гэтыя двое добра. І гэтыя двое выдатна.
Ну, за леву не. Мабуть, я все ж таки скину. І... Детмульт... Ні, Чивая. Давай. Чивая. Вітанки, Верва, вітаночки. І такі сайт. Яка жудость. Так, давайте з гэтых пачнем, хлопцаў. Грифон. Оля, як ён выстаўляе ўсіх гэтых сваіх. На табе. Памерзні крыху. Мабыць, я пасцану. Калі ён не выстаўляў ужо гэтых лучнікаў, то, адпаведна, пасанем. А ён гэтымі дабівае. Конем ходи. Ага. Вядома. Менавіта конем. Спасаваў. Добра, калі так. На табе. Требуше. Диявол. Некер викликав ще одного. Угу. Так. Давай, усіх викликаємо. Як там було, Пікачу? Викликаю тебе. Ой, морозу не хапає зараз. Є ще одного. Что, курва? Перебило дыхание тебе, га? Но я не користається больше этим. А, у його 0. Ну на тобі ще апошню. Бачиш, каб ти ведав. Пэу. Все, перемогли. Так, ну где наша тут гэтая девчина? О, это крадеж? Не ведал. А где ваша тут ведьмарка тихтости? Так, розпущена ртуть, граблі обов'язково треба Геральт збирати, куди ж без граблів. Нічого ж не погребать. Midges were biting on account of this downpour. Так, белая хата. Може у белой хаті сидить ведьма? So, gonna try to charm it. Во. Come in. Heard you talking about a witch. Почув, що ви розмовляєте про ведьму. Ти помолився? You wandered too А far. я гулом, ви зайшли надто далеко. А тут тільки бідні холопи, вам треба вернутися на головну дорогу. Came. Я тебе зараз дам. Знести ведьму самостойно, аби розпитати про її жихару подляться. So, gonna try to... А ми тільки одійшли від їх, я не одразу почали знов про ведьму. Піроман єбучий.
Струмень, калі цыцкі не абмеркавалі. Гэта мус. А інакш немагчыма. Mr. West, tell me everything later, dear. All right. Oh, and remember to take her some cleaned up offering. Так, дапоўнена паляванне на ведзьму. Знайсці ведзьму самастойна, гэта мы ўжо бачылі. Давай паглядзім, што ў нас там ёсць. Must have burst. Kiddies? Never Come visited inside. witch myself. I've my elf, thank the gods. And for the rest, well, she can't think bread from stone either. Oh, come on, this new one's not half bad. Як было Tongue on her, but здабыча? there's a need. Come inside. She can't fill our guts with spells. Besides, she got no warts. She's not Hide the close young'uns! And what? Should Ты чаго тут? witch. Трэба яго яшчэ раз да чараўніцы адправіць, можа її вылечыць. Вітаю, і я вас. Needs. Чаго вам патрэбна? Я шукаю чараўніцу адную. Got a matter for your village witch. У мяне є справа да вашай чараўніцы. Не ведаеш, як яе знайсці? There myself. Я сама да яе не хадзіла. Вы мужика майго спытайце. Twerked his back so bad. Таго тыдня яму крыж так прастрэліла, што ён звярнуцца не мог. He's a foal, А ад чараўніцы вярнуўся здаровым. Дзе яго знайсці? Мабыць, на двары сядзіць. but sleuths. Уже не баліць нічога, ўсё роўно лодарнічае. Набраў бы брусніцы. У Марыі мужик умее пра сям'ю выдаваць. Налавіў вадзяных павукоў, пацукоў і ежы надоўга хапіла. Ой, якая добрая жонка, ля. Inside. Незнаёмаму чалавеку дык усё гэтую галаву. Рэцэпцік. Усю галаву ды і тое прапаласкала за свайго мужа. Flee! Quick, now! Каму ты гэта равеш? Good day. Heard you know where to find the local witch. Who told you that? Your wife. Big Boobs додать у назву обов'язково. Фей, так і зроблю. So, we've not had a... Макс посилку зачапі, каже. Так, чекай. Ладно, подумай. Give it О, 5 уровень здобили. Take no... Як до чарівниці прості пані зараз розповідав? All right. Розповідай. Upon... За вёскай знойдзеце ставок, а ад яго сцежка вядзе. Пойдзеце па той сцежцы і пабачыце Stone rock. адзінокі камень. Around that, then to the woods. Абыдзеце яго і направа ад сцежкі ў лес накіруйцеся, шукайце. It's just... Толькі не скрыўдзіце яе, паўня. Мы тут чулі пра такіх, як вы. Our kinds reached these parts. my kind. Як я? Гэта якіх? Ну, такіх, што твою чараўніцу спаліць хочуць. Так, палінішы з ведьмы былі. Hunters have been here already. Ля, там малыя кідаюцца, у мяне бачылі? Tell of them. Не, лічоткі ходзяць. When I speak І калі мы вас, пані, з гэтымі мячамі побачылі, то адразу подумалі, о, значыць, правду кажуць. true. I'm a witcher. Я вядзьмар, не паляўнічы за ведьмамі. А, гэта не тое самае? One and the same. No. Не. Добра, нічога не зраблю вашым. Worry. Можете не хвалявацца. Ooh, wait. Ой, добра, пані. Яна тут тільки недавно, але розумная страшна. Frightfully wise. Even pleasant on the arm. Нават не брыдка, калі каму такія кашавыя падабаюцца. Farewell. Ну, нарт там малым каменьчыкамі кідае, так. Ля. Во, стаіць за плотам. Ага. Добра, ён там, дарэчы, стаяў проста, правда? Got a lump of bread today. Удала яго зрабілі, пакуль мы дыялог нейкі размаўлялі тут. Так, кажуць, у ваду трэба лезці, не? Supposed to be a large stone near the pond. Шукайце вялікі камень, дарэчы, мы такіх праязджалі процьму. There's the boulder. Now right, and onto the cart. На сцежцы. Порубалі? Порубалі. Дарэчы, у мяне бах нейкі намаляваўся.
stench the cart. Witch's hut is somewhere nearby. Все. Мутагены, кіптюры. Давай сюди. Зеленые, синие. Я подумал чомусь, що їх повинні бути однолькові мутагени. Чому інтерфейс у мене зник? Я не бачу, кольки у мене здоров'я. Так, як гэта змяніць? Інвентар, так. Так, бомбы нават маюцца. Да рэчы, мне ж з'явіўся гэты пункт. Трэба яго адпаведна выкарыстаць. Персанаж. Унушэнне. Хуткую хутчэй за ўсё. Так, беручы павішы пашкоды ад хуткіх. Так, на 20. Принять, давай сюда. Так. І ось так. О, яшчэ один пункт маецца. Это ўсё той самы пункт. Давай. Захаваліся. Во, пачынаецца ўжо нармалёвы геймплей, калі кожную хвілінку захоўваешся. Спадарня, кароўка з падлогі гумна ўжо не ўстае, з носа гной ліецца. Зайшоў сказаць добры дзень, вітанка варва. To you. Нормально. No, miss, but you know things. 'Tis our last cow. Яго ж з похву не выцягнеш. Так, Фэй. Даследаванне рабілі такое ўжо. Маеш рацыю. Іншыя з голаду паляглі. Я дам табе зёлак, а поўначы вазьмі вады з крыніцы, змяшай з зёлкамі, напаі карову, але спачатку вычысці хлеў. На чыстае, зразумела? Thoroughly. Кейрамец. Яна? You miss. Дзякуй, спадарня. Стакрот, дзякуй. Хлопец, на сёння ўсё, ідзі па хатах. Чаму я босанож? Што, грашэй не хапіла на абутак нармалёвы? We'd best come back on the morrow. Watch what you say. Не блакаць, бо адпомсціць можа. Revenge. Bitch is in a proper fury. Needs a man. Ля, якія, слухай, яна ім дапамагае, гэтая бляску воліць, што яна кепская. Сяляне, ёпта маць, чорная. Спадарня чарадзейка, ты дзе? Тушы для веек. Мы яшчэ сабе будзем вочы маляваць. Ля, яна. У, неблагую бібліятэку сабрала тут. Ліст ад... да, Александера. Александера. Кахана, пішу табе, бо ты, напэўна, ведаеш, што я дагэтуль злуюся. Ну ты ж ведаеш, дурненькі, што я доўга не трымаю зла, я ўжо выбачыла тебе. А ўсё праз гэту твою скрытнасць. Што дзіўнага ў тым, што мне цікава твае даследніцтва, і мне так адбаць глядзі, працуеш сваю вежу, калі ласка, не адмаўляй мне ў гэтай маленькай прыемнасці, калі ўжо не хочаш распавесці мне пра сваю работу, калі ты не патрэбны высшая раду. Блядь, гэта як? Усіраду, падаецца. Заўтра ўвечары прыходзь вып'ем віна, пагутарам, потым хто ведае, твая К. О-о-о-о. І што сабе? Гэта дасягненне якое нейкае прыляцела. Гэта мы ўсё пачытаем. Вядома. Так. Хтосьці у нас тут ще. Моцная аура, гэта артефакт, альбо іра сабе. Гэта у нас, бляха, тэлепорт адчыніўся. Ды-ка кніжку пачытай, Геральт, ёб твою налево. Яшчэ сюды схадзіць трэба. Я чамусьці падумаў, што яна ўнізе будзе, а яна пайшла праз тэлепорт. Лялькі вашыя, гліфы, алеі.
Свароги. Так, прости, паспорта укажет. Сами ходите. Еще звонитуем. Так, усё. А гэтыя дзвері вонкі? Ля, там мягкие стоять. А як их лутать? Ха-ха. Цікаво. Запхали наверх. Похва цікаве слово, так, менавіта. І тое называецца похвою. А як мы ад цыцак да похвы дайшлі? Яна неяк часам здараецца. Well, nice. I was wondering how long it would take you, Geralt. I'm upstairs. Don't be shy. Трусы нейкія бегаюць. Да, бля, чапіся, Геральт, ад кута гэтага. Бегаць мы не умеем, раптам. Скакаць наперад таксама. Вітаю, вядзьмар. Так, ну давай, шановная, паказвай, што яшчэ маеш. Тут яшчэ. Дзе? Ты сюды паглядзець прыйшоў? Блядь, заради цябе 2 стрымы чалавек прыходзіў, ты разумееш это, не? Адвярніся і пачакай. Цыцкі. Апранулася яна. Kira Metz deep in the heart of... Самым сэрца Велена. Я думаю, ты ненавідзіш вясковае жыццё. Запэўніваю цябе, зараз я ненавіджу яго ў 100 разоў больш. Я чуў, што ў ваколіцах жыве чараўніца, але ў жыцці б не здагадаўся, што гэта была дарадчыца Фольтэста. Як міла, што ты захаваў гэтае цудоўнае ўмельства дзівіцца свету, звычайна яно ўласцівае дзецям, бедным рыцарам і дурнаватым. Якая крыўдлівая, хіба так вітаюць старых знаёмых? Я прывітала цябе досыць гасцінна, а цяпер кажа, што цябе прывяло. З ложы? Што ты робіш у Велені? Шукаю адну дзяўчыну. Нейкія вестка чарадзеек з ложы, ё? Не, у такія часы небяспечна зашмат ведаць адна пра іншую. Нават не спрабавала з імі звязацца. Некалькі разоў мне хацелася, але я нават не ведаю, хто адкажа і хто будзе слухаць. А што-то ў Велені забылася? Дай падумаць, можа быць, здыхаю свежым паветрам, захапляюся маляўнічымі краявідамі, можа, падтрымліваю вечны саюз між горадам і вёскай? Не. Я хаваюся, Геральт, ты сляпы? Не бачыш, што творыцца ў свеце? Што робіцца? Ты пра ганенне на чарадзеяў? Так, я гавару пра новае захапленне Радавіда. Ён знішчае ўсіх, хто займаецца магіяй. Ты не чуў пра паляўнічых за ведзьмамі? Забойцы прачэсваюць поўнач уздоўж і ўпоперак, паляць кнігі, вешаюць чарадзеек, катуюць траўніц. Яны ж не вешаюць, яны іх спальваюць. Похва будзе? Так. Чаму Велен, як табе роля вясковай чараўніцы? Кошмар. Безмерная пашана да мясцовых сялян цябе не цешыць? Яны шануюць будзе каго, хто прыгатуе ім мазь ад гемарою. Ты ж даўно тут. Дастаткова, каб пакрыцца цвіллю. Не ўяўляеш, як ненавіджу гэтае месца. Чаму Велен? Нічога не абірала, на поўначы людзі ловяць чарадзеек, быццам рыбу ў стаўку. Поўнач заняты Нільфгаардам. Куды мне было ўцякаць? Імператар трымае чарадзеяў на кароткім павадку, але ад рамястваў не адлучае.
Radovid and Радавіты і Эмгэр адрозніваюцца ўсім, апроч аднаго. Яны абодва ненавідзяць share a... ложа чарадзеек, а я была яе чальцом. And I was a member. Давай да справы. Changing the subject. Вось так вось літаральна. Changing the subject. Яшка дзяўчына. For a certain young woman. Oh, really? Якую дзяўчыну? Здаецца, она не паладзіла з ведьмай. Паладзіла з ведьма. Гучыць дзіўнавата, якая Witch. перайшла дарогу. Хтось табе казкі распавядае, мясцовыя дзеўкі, туташнія таксама добра, не асмеліцца, бо сварыцца са мной, яна не мясцовая. To something. Штосьці ты цямніш, Геральт, калі табе патрэбна дапамога, скажы, пра каго ідзе гаворка, каго ты шукаеш? Ciri. Справу Цыры. Цыры? А, ну тады зразумела, чаму ў цябе такая таямнішая міна. Міна? Mention the brooding. Кажаш, яна пасварылася з нейкай ведьмай? And you say she had some sort of problem with a witch? So you haven't seen. То бок ты яе не бачыла? I'm certain I haven't. Не. Але нейкі час таму мяне распытвалі пра маладую дзяўчыну з папялістым валоссем, што не падобная да сялянкі. Stand out from the peasant crowd. Іх, што ён пра яе гаварыў, хто гэта быў? He say anything else about her? Not so О, не так хутка. No. А ці паднашэнне для чараўніцы? offering for the witch. Цехмяная просьба. Пара дзесяткаў. Пара яек трэба было, а не дзясяткаў, пара яек задаволіць. Вось гэта быў бы добры адказ, слухайце. Так, на мою падзяку, можаш спадзявацца. My undying gratitude. Good enough. It's nothing to sneeze. Гэтага нямала, але паколькі ты стала ўцягваеш мяне ў непрыемнасці, думаю, табе не варта ўзяць аванс. Horrible. А ты толькі пра яйкі думаеш. Oh, sod. Божык. А пра што думаць, вот скажы мне, якая тэма будзе лепшая за яйкі? It was an elf, this Пытаў пра нейкі эльф, не заедзены блухамі з гэтай альфаскі, эльфійскі чарадзей. Альфеўскі или ці эльфійскі? Недзе, памятаю, недзе быў такая спрэчка і казалі, што абодва варыянты паходзяць, пад іх пасуюць. ВКЛ? Пра ВКЛ думаць? Галава трэсне пра ВКЛ думаць. Так. Эльфійскі, эльфоўскі. А што ён рабіў у Велені? Рабіў Вавеліне. Божухна. What was an elven mage do? Што мог рабіць у Велені эльфоўскі чарадзей? Я намагалася распытаць аб усім. everything. Of course. Вядома. Oh, but you know Але ж ты ведаеш гэтых альфаў, ён пытаў куды больш, чым адказваў. he answered. Як яго звалі? He say what his name was. He didn't. Як ён быў Ask. у масцы? Secretive all around. Ён быў зноў кось, гэта адзін той самы чалавек, Intelligent and composed. He say what што перакладаў. Адна і тая памылка. Толькі тое, што яны мелі сустрацца ў Велені, ён хацеў даведацца, ці не прыйшла яна раней за яго. Ён пакінуў для яе нейкае паведамленне. he leave any message for her? No, but he asked. Не, але папрасіў адправіць яе да яго, калі ўбачыў. You know where to. Значыцца, ты ведаеш, дзе дзяўчына. He found a Так, ён сказаў, Elven ruins. што хавацца ў нейкіх эльфаўскіх руінах ля вёскі Падлесе, я схожу туды з табой. Думаеш, я сам не дайду? Place. I've unfinished business. Мяне таксама справа да гэтага эльфа. Ён нешта мне абяцаў, але так і не аддаў. Сё і тое. Апроч таго, я таксама хачу пабачыць Цыры, ведаю, што ты думаў пра тое ж сам. Магчыма, яна тая. Так, нешта зусім нязграбна там атрымалася. Я таксама хачу пабачыць Цыры, я ведаю, што думаю пра тое ж самае. Хачу пабачыць, ведаю пра тое ж самае. Магчыма, яна так. Трошка неяк гучыць дзіўнавата. Так, можем вырашаць, ці мы пайсці проста зараз. Пайшлі? Let's go then. Yes. Ідзем. Ідзем. Не ё. Ем. Эльфаўскі. Пераклад ад Бога, так. А чаму эльфаўскі? Been here before? Уже была тут раней? Не, я спадзявалася, што эльф павернецца, як абяцаў, альбо з'явіцца з ягоная дзяўчына. У любом выпадку я паняцця не маю, што нас чакае тут. Dear, what to expect from this place? Well, let's find out. Хадзем і не памылішся. Так, там было ё напісанае. Хадзём.
по типу, як російська, ідем. Давай, малая, побегли. Куди ми, що ми? Садовина сушеная. Курва, у меня... Чекай. Так. Мне треба перезапампавацца, тому што зніклі загрузка, вось апошняе хуткае захаванне. Знікла скаля гэтае здароўе і ўсяго іншага. Geralt ran into an old friend, Kira Metz. The sorceress told the Witcher about a masked mage. Вось зараз дубу яму парвуць. Каму дубу парвуць? Чакай. Witcher set off to find it, with Kira in tow. Гэта зараз Геральт будзе кепска, таму што мы пайшлі. Падаецца, гэта ж было 5 ўзровень там задача. Тыпу той, які нам вельмі пасуе, бо мы акурат 5 атрымалі. Давай уже запампоўвайся. Я уже спадзяваўся, зараз зноўку будзе нейкае паскудства. О, все скалі на месца. І знікла. Блін. Адварс Д'ябло у нас тут. The Wild Hunt. Дзікае паляванне. Што, падманліва вершнікі? Я думала, іх не існуе. Значыцца, Feast your eyes on the non-existent then. памілася не існуе іншым. Замі навігатар. What? Што? Can you teleport us to the other? Ты можаш тэлепартаваць на іншы бок? Я лепш нас дадому тэлепартую. Ты сапраўды збіраўся ісці за імі? Хутчэй, давай, тэлепартуй. Any of this? О, знаёмая, слухайце, мясціна нейкая. Ісці за Кейра, яна там нешта робіць. Ready. Follow me. Come on. Та ты пачакай, дзяўчына, у нас тут, бачыш, тапельнікі ё. Come on. Ядавітая пара, будьце асцярожныя. Так, атручанне у нас тут маецца. Геральт, подскочь. Чому она заравела там? А, она вниз скочила. Где Кейра? Халера. Ну нічога, у нас тут, калі што, хуткае захаванне было. Яе хтосьці скраў. Та тут я. Stay calm. They're only rats. I hate rats. Можна паглядзець. У нас зноўку зламаўся меч. Я забыўся вось гэтым, правда? Так. Што ты, малое? Усё, бачыш? Усіх перамаглі. Што зробіш? Такое жыццё ўжо. Насведаеце гэта, як у класічных РПГ. Трэба пацукоў пазабіваць. You that afraid of rats?
Could have annihilated. Пацукос позабивать на 5-м узроўні, не кажи, пацуков. Won't say anything. Що з тобою здарилося? So what happened to you? There's something here. Нешта перашкаджае тэлепартацыі, не разумею, як яны патрапілі на той бок. How they managed to get to the other side problem-free. Wild hunts tell Дзікае паляванне тэлепартуецца па-іншаму. Для гэтага ў іх ёсць спецыяльна навучаныя магі-навігатары. they call them. They can have 3 Ды help. няхай іх будзе хоць 3 навігатары і папугаі, я рызыкаваць больш не буду. Let's go. Рушым, дзікае паляванне мае значную перавагу над намі, але, магчыма, яшчэ не ўсё страчана. Gone complete. Ты што, глуздам паехаў? Мы мусім бегчы адсюль. Так. Што тут робіць дзікае паляванне? I gotta know what the wild hunt's doing here. But we came to Мы прыйшлі па эльфаўскага мага, а не біцца з паляваннем. Калі яны дабяруцца да яго першым, у нас не будзе шанца з замі паразмаўляць. go on. Апроч таго, добра рабі як трэба. Чакай, адкуль такая зацікаўленасць у паляванні? Справа ў цыры? About Ты Ciri. не ўсё мне распавёў, ці не так? Something you've not told me, isn't there? Come with me and maybe Ідзем са мной, можа, ўсё распавяду. Always like Ты заўсёды такі, я пачынаю спачуваць стрэс і ен. Oh, very well. Добра, пайшлі. Ну, нарэшце. Gavella Glan. Так, а мы гэтае гнездо спалілі, ці? Не трэба было яго паліць. І ў іх няма нічога цікавага. Геральт, блядь, ты ў браму увайсці не можаш ужо. Алкаш. Сівы. Што такое? Я чакаю ад цябе, дачка чайкі. That's him. Гэта ён, гэта той эльф. Ідзі за знакам на сваім мячы. what was that? Што гэта было, ілюзія? No. Не, марфатычная праекцыя. Projection. Што за праекцыя? What? Сівы алкаш, так і запішам. Post box. Нешта на паштовай скрыні. Better than an ordinary. Куды надзейніць звычайнага ліста, які можа перахапіць хто заўгодна. Давай, гэта паведамленне для Цыры. For Ciri. Дачка чайкі, спадчыны Салары Доран. Вітаначкі, Анюта, вітанкі. Верно. The elves would Так называюць Цыры. А што наконт знака мяча? Гэта нейкая згадка? Yeah, not a hard. Так, але не цяжка. Меч Цыры носіць імя Зіраэль. Citadel. Swallow. come now. Проста. Хто апроч табе можа гэта ведаць? Might have been the point. Можа, сэнс Elven mage. у гэтым. Эльфаскі чарадзей мог схаваць праход так, каб магла засці яго толькі Цыра. Fail to foresee. Па яго з'яўленні ён відавочна не прадбачыў. Nevertheless, Так ці інакш, думаю, ён чакаў непрашаных гасцёў. І неяк падрыхтаваўся. Будзем спадзявацца, дзікае паляванне чакае пара перашкод па дарозе. Well then, let's go. Ну добра, ідзем. Думаеш, трэба проста шукаць ластаўкі? we'll see. Побачым. Побачым. Толькі што быў лут, і луту няма. Хтосьці сюды заблукаў з перцам у кішэнях. An old elven. Выглядае нібы стары эльфскі порт. I wonder. О, там прывіды. Was. Так, яшчэ нейкія косткі. That oily yellow vapor, it's toxic. I hardly need instruction from you. I recognized the Vulpine Morel. Блять, якая фанабэра стаяла, курва. Soon after he'd learned to cast Igni. Што калі ён вучыўся накладаць ігні, пайшоў практыкавацца на гэтых габрах. What happened? Well, he Ну survived. як выжыў на маладых вядзьмарах, раны хутка зажываюць. Зноўку, ідём. Хадзем. Кажуць, ігні. Давай паспрабуем ігні. Нешта палыхнула і ўсё. Так, ну што, пойдзем да гэтай. І чакай, Аксі Куэн Арт Ірден, падаецца. Ёб твою мать, абклалі з усіх бакоў. Што яшчэ хтосьці? How long you gonna make?
гэта не ўсе. I dislike this. Well, I thought you were in a hurry. Так. Наколькі я разумею, можна ісці. Цікаво, ці сюди нам ісці. Seems we're headed the right way. Кажу, що правильно йдемо. А ти їй не допоможеш, Геральт? Ти ж там рицар, всі справи. Well, О, глянь. Ластовка. А ми там бачимо чергове повідомлення. look, it's rather similar to that other pillar with the projection. Ластовка відовочний шлях. Не завсёды найлепше. Знайдзі Келпі. Келпі гэта нейкая марская пачвара? No, that's Не, так Цыра знайшла сваю кабылу. Яна сапраўды умела скакаць як дэман. Good name. Добрае імя для каня. Дык што, паспрабуем знайсці? Што, нейкія рэшткі будуць Келпі ці што? Glan. a sea monster. Looks a bit like a Karen. Ігор, што гэта? О, гэта мы. Another security measure. Damn it all. Так, Ірден. Ніхуя собі. You know, can you defeat your Кіра, подойди сюди. willing to? Perhaps these apparitions believe they are. Sorry, I just don't share your doubts. I know exactly which one of you. Прибери гэта ўсё, Геральт. Яна просто заябала мяне маланкай. Ашалець. Так, трэба наадварот да яе наблізіцца, хутчэй забіць гэтую Кейру, а потым ужо тыпу Геральта вось дупу і прав. Та падумаеш. Хуткае захаванне для каго прыдумлялі? Блін. Look, it's rather similar to that other Look. pillar with the projection. Добра, ангельская мова у Кейры, ты паглядзі. Прыемная. Давай сюды. О, там унізе чырвоненькае штосьці. Спадзяюся, мы потым туды скачам. Так, давай гэтае прапускаем. Kelpie? Does he mean that sea monster? No, that's what Good name for it. Так. Давай захаваемся. Gavella Glan. Ірден возьмем. Ну давайте, чэрці вадзе. Кіра, ты дзе? А, нам трэба спачатку гэту запусціць. Анімашку. a sea monster. Looks a bit like a Karen. What the hell is that? Што гэта, Геральт? Security measure. Damn it all. Do you think, Ну што, хадзі сюды. you know, can you defeat your Ось цікава, чаму яна... willing to? Perhaps these apparitions believe they are real. Sorry, I just don't share your doubts. Чаму яна раней так маланка не шмаляла? Anything like that ever happened to you before? Well, almost. Моль, калісьці адзін доплер паспрабуем ва мне усяліцца. Доплер усяліцца? And? І што? Яму не спадабалася. Comfortable. Dopplers are kind-hearted by nature. А што ты тут вывучаеш?
Так. Калі экрана, дык тады сраць не зможам. Машнінскія вітанкі. Рада сябе бачыць. Так, давай яшчэ вып'ем пляшку вады. Я нешта не разумею. Мы ж тут паглядзелі ўжо на гэтае. Ну, карацей, скачам уніз. Ось там я бачу ўжо. Меч з дол блатаны? О, ясачка наша. Малюнак коня. А гэтая, слухай, Кейра з намі не пойдзе? Ці пойдзе? Так, знову нейкая кося. Another horse, almost exactly like the last one. Let's see what this does. Geralt, I don't know what you did, but it worked. Come back here. Look, they're opening. Let's go. Наперед. Грибочки, грибочки, грибочки. Now I know what distorted my effort at teleportation. This very portal. We must try to activate it. Як ти його будеш активувати? А, це все, що ти будеш робити. Think that's a... З ластовка. Ну, відомо, що ластовка. Sure it's safe. Of course. Давай. Менш розваг, Gavella. більш пригод. It's grown awfully quiet. Is that bad? A bit like the calm before. Пан Пропан, вітанки. О, голем стоїть, ёп, налево. Это ж голем, ну. About this. Зірель нераспознаная. Вам буде гамон. Так, давай, Квен. Слухайте, а хай яна його б'є. Я хочу на гэта паглядзець. Яна його довго будзе лупензіць, такое адчуванне. А у мясцовых чарадзеек маны нема, то бок яна не канчаецца, я гляжу. Оу! Оу, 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 голова! Ты что? Вось гэта я удала. Просто шалец. Вы бачили гэта, як ён? Ля, шо робіць? Ля, шо робіць яна з ім просто. Натуральна здзекуецца. Дык можа і мне хоць штосьці зрабіць. На ямагулам не працуюць, і працуюць гэтыя эфекты ўсе. А стоишь только назираешь. Ну, амаль что. Дык у гэтым і сэнс. Аля, побег. Воу-воу-воу-воу. Скачи, скачи ад яго.
І... Шмяк! Забілі. Ви бачили, який хитрий, га? Уявляю гэтага чалавека і праграмаў голема, абавязкова трэба дадаць галасовае паведамленне, каб крастэж разумеў, чаму яго атакуюць. Так, па-першае, багі мы не карысталі, мы яго забілі ўласнаруч, бачыш? Усё. Геральт малайчына. And that would be that. I knew we'd manage. That's so? Make sure and Так, могла б папярэдзіць. My intuition's a fine Не варта недооцэньваць маю інтуіцыю, вядзьмар. I've some very... Напрыклад, у тваім стаўленні да мяне вельмі добрае прачуванне ў розных сэнсах. Ну-ну-ну. Anything for a hot bath. Капцы, бляха, яна толькі-толькі пачала нешта рабіць і хоча ўжо сысці адсюль. Не разумееце? Лайдачына якая. Once you finally find Ciri, what will you do? Any plans? Depends what she wants. Imagined it? How it will transpire? Што там? Say, what will she look like? No. I'm sorry for getting ahead of myself. At times, Так. I forget. We hardly... А ну сюди. Certainly not enough to decide. Холера ясная. Not to worry. We'll get there. We haven't lost our... Ось так. Подобрали, что нам треба было. Так, а там цікаво, там налево так само щось. А, акурат таки налево нам треба йти. Так, добре. Ви бачите гэта? А ну як? Хто там? Кіра, ходи сюди. Got that feeling again? Тут у нас пастка. Кто это? О, Гаргуля. Ау! Что вы себе дозволяете, спадарня? Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Та забити свою зяпу вже і супокойся нарешті. Чекай, ми ж тільки прийшли. Каже, вже пішли. І вона тут стояла? Ну чого? Хоча вона аховувала тільки один куфр. Бля, кольки там кропочок ще. Так, у нас есть запись, мы все бачили. Чорт, придется выдалять запись потом стрима. Каб нічого довести не могли нікому. Over there. We must activate it quickly. I have a feeling another golem's about to surprise us. Давай, Геральт, я не ведаю тут что. Ластовку бачиш? Бачиш, чому не активуєш портал. Swallow. Look, it worked. Come on. Ladies first. Look, we've managed to О, ми на іншому боку мосту. Тут ми бачили дике полювання. hunt. Great. Means they're way. Чудово, значить, це не моцно опередили нас. Ідемо. Gavella Glan. Wild hunt. Definitely. They destroyed the Mage's sentries. Бачите, що гэта робить? But they thought they might have. І воно тут заморожене. Пальчаточки. Спиртяги кавалок. Бутелька. Воды пляшечка.
frozen before they could attack. А хто гэта такія? Гэта големы атрымліваецца, правда ж таксама? Тш. Шара, скажа гэта гэта навігатар, які там быў жа ж. Яны яго прызвалі. Яны ўжо тут. Займіся імі, у нас няма лішняга часу. Ідзіце. Зараз будзем мага лупендзіць. Так, ну супраць яго тактыка звычайная. Падкрасціся бліжэй і лупіць. Чартаві. Радыка, то ж казалі, ты толькі парталамі займайся, гэй. Што? Белая стынь, яе выключыў чардзей палявання. Здолеш заткнуць шчыліны? Задалёка, мы мусім падабрацца бліжэй. Прыкрыю нас вухаў грэбне Даметыі. Давай. Давай. А ты куды ты ідзеш? То ж гэтая шчыліна, яна там была. Біхей Нікалай. Нешта такое яна паведаміла. Трэба ўсё зачыніць. Так, хадзі сюды, пачвара. А ганчакоў... О, добра, лутаюцца. Заданне дапоўнена. Нельга захаваць, зразумеў. Адну я зачыніла, так? І зноўку нейкага Нікалая заве. Адкуль выйдзе? Адтуль. Пачакай, у нас зноўку праблема з срэбным мячом. Хаця прыйдзецца купляць яшчэ гэтыя наборы. Бо нешта хутка гэтыя мячы дзяўбуцца. Святы Нікалай. О, слухай, сапраўды. Яна ж там раве. Святы Нікалай. Дополнено заданием. Вау. Черти. Геральт.
Так. Атрымалася. Йо, такое. Kira, А, не паспеў палутаць. It'll pass. Зараз пройдзе. На гэта пайшло шмат сіл. Great deal of power. Толькі не ўздумай тут не самлець. Now, Цяпер, калі ты мяне так сціскаеш, ніколі ў жыцці. not on your life. Та ты шо? Я пахвотна сказаў табе, што мы можам тут крыху застацца і адпачыць, але... No. Веда, трэба ісці. We must go on. Ох, бляха, малююць, што сцёрне, што з цыцачкі. Leave it to me. Так, ты гэтая малая, пачакай, я хутка. Бачыш, тут крыху ёсць, што па гэтае памацаць, паглядзець. Пачвара падохла лапамі ўверх. Не, ну пляшка воды гэта не тое, каб што я б хацеў знайсці. Кая там я лутаў жа, што і куфар, не? Літаральна толькі што. Так, романсім. Чакай. Святы Нікалас, таксама вядомы як Мікалай Цудатворац або Мікалай з Міры, гэта хрысціянскі біскуп 4-го стагоддзя з Малой Азіі, які стаў правобразам сучаснага Санта-Клаусу 4-го стагоддзя. Сур'ёзна? Так, да не можа быць. Мне чамусьці падавалася, што ў 4-м стагоддзі, калі мы кажам пра пасля нараджэння Хрыста, гэта акурат такі і з'яўленне Бібліі, вось пашырэнне хрысціянства, то бок яго ж 4-е, 5-е стагоддзе, так. Ой, стагоддзе, правильно, стагоддзе, ну. Вось яны польскія дзяды ў яго жанчыны ў руках, а ён ідзе лут мацаць. Ну а што? Дзяўчына нікуды не збегне, а калі збегне, то іншая знойдзецца. А лут не. Good thing I came with you Лут сам у рукі не пойдзе. without me, would you? Come now, admit it. Yeah, never. Так, гэта я бачу не тое, чакай. Ігні. come on. Та ти шо? А мне, ну, патрэбна во гэта. Геральт, блядь. Ты ашалеў ці што? What now, you piece of filth? Ось так, і зубы забралі. Калі гэтая пачвара нарадзілася на свет, яна не думала, што мне ад яе паспатрэбіцца яе зубы. Я упэўнены. Бом! Каля, мы зараз падогі. Кейра, гэтая, чакай, нам трэба палячыцца. Прыйдецца пастаяць, пакуль здароўе не адновіцца. Святы Нікалай, 15 сакавіка 200, гэта 3-е стагоддзе. Альбо 4-е па новым гэтым каля... Нішто сабе. Я не ведаў. Чакай, а калі тады пачало пашырацца? Я ведаю, што хрысціянства нарадзілася гэтай да нашай эры. Ну там, можа, 3 другі ці першае стагоддзе да нашай эры. А потым яно паціху, патроху пашыралася і найбольшай магутнасці дасягло ў 8-м стагоддзе. Гэта так я памятаю. Праце штосьці не тое ў маёй галаве, мабыць. Шчыра кажучы, сам здзівіўся.
А пры гэтым яшчэ нейкі святы Нікалай захаваўся ў нататках дзесьці ажно з 3 стагоддзя. Ого. Я проста гэта вельмі здзіўлены, мягка кажучы. Так, давай захаваліся, пабеглі. Калі раптам што, павернемся ў гэты момант. О, там яшчэ адзін. Знакамітае хрысціянства за 300 годзе на наражэнні Хрыста. Так. Яно ж, уся Біблія, яна ж, па сутнасці, міфамі напоўненая шумерскімі. Гэтыя гісторыі перадавалі людзі 10 000 год таму яшчэ. Адзін аднаму. Ты упарты, Двоін. Доін. Геральт, я дапамагу. Step back. Адыдзі, няма чаго мной камандаваць. Show me what you got. Геральт, блядь, ты сур'ёзна? Чакай, мне патрэбны Квен. Я пакуль не магу броню сабе ўзяць. Дзеўчына, бляха, супакойся, ля, як яна лупендзіць іх усіх. Бачыце, гэта што за імба? Кейра, бля, ты ашалела ці што? У мяне адчуванне, нібы ён ёй паабяцаў паехаць на мора, а потым сказаў, пайшла ў пердуты. Яна такая, ну я табе зараз дам. Што яшчэ там? Stay calm. Focus. Stay focused. Давай, ганшакі. Воу-воу-воу. Не. Нейтрал нейкі. Бля, Геральт, ты заябаў, ён меч зноўку зламаў, паглядзіце. Што за нахер? Мне ўжо няма чым чыніць. Чалядненька. Ну давай. Падыдзеш бліжэй ці не да мяне? Оу, трымаў па храпе. Так. Дзе хто тут выйдзе? Ось так, ось раз, два і готовы. Show me what you got. У спину просто. О, нарэшце. Нешта... У мяне гэты Квен занадта шмат забірае энергіі. Усё, падох. Моя здабыча. Трэба гледзецца. Так, здаецца, гэта лабараторыя нашага эльфа. А што гэта за талагміты нейкія? Так, два куфары. Зноўку там портал будзе. Захаваліся. Слухайце, я так гляджу, сутыкаючыся з гэтымі монстрамі, натуральна лепш узяць максімальную складанасць. Зіраэль тут больше небяспечны, не затрымлівайся тут.
Не вер нікому, а больш за ўсё сцеражыся ведзьмаў з крывавухавай багны. Крывухавай багны, выбачайся, крывухавай. Паспрабуй дабрацца туды, дзе мы апошні раз былі разам. Where last we were together. Дзе мы апошні раз, не занадта шмат. Damn it. Траст. Perhaps it's best he didn't. Можа, і добра, што ён пакінуў Польш пэўнага паслання. Калі паляванне сюды варвалося, яны таксама знайшлі гэтую. Яны абшукалі ўсё, будь іх больш часу, яны тут камні на камні не пакінулі. Doesn't change the Але гэта не зменшае таго факту, што мы нічога не даведаліся ні пра эльфа, ні пра цыры. Well, we know Прынамсі, мы зразумелі, што яны нядрэнна адзін аднаго ведаюць і падарожнічаюць разам. Навошта яны раздзяліліся? wonder why they split up. perhaps, but Пэўна, дзікае паляванне ішло па следу эльфа, і так было б бяспечна для цыра. if they did. Эльф папярэдзіў пра ведзьму. The witches of Crookback Swamp. Крыбухавая багна. Back bog. Kira, if you're Кайра, something. калі ты нешта ведаеш, але я ж казала. Ты ведаеш гэтых ведьмаў. You know these witches? I've never met Ніколі іх не бачыла, але чытала пра іх. У старажытным рукапісе некай хаце знайшла. the village. It mentions the village Там напісана, што вясковыя ведзьмы часам заходзяць на крывуховую багну. and the crow. Менавіта яны падтрымліваюць сувязь паміж сялянамі і ведзьмамі. Ведзьмы не церпяць прыхадняў, але мясцовым дапамагаюць. Менавіта яны спынілі мор у Велені. They stopped the spread of the plague in Bellum. І што ты пра гэта думаеш? I'd love to Я shrug б назвала гэта байкамі старых баб, але women, yet throughout my first калі я толькі прыехала ў Велен першы дзён 20 я сніла агідныя жахі. Нешта клікала мяне на балоты. one night I Аднойчы ноччу ў мяне ўвялі ў сон, на яве я сутыкнулася з гэтым. can Я адразу перапыніла кантакт. З таго часу цішыня і ніякіх благіх сноў. peaceful nights ever since. Чаму ты раней пра іх не казала? Why didn't you say anything earlier? Я ж казаў, што цэра была сварка з нейкай ведзьмай. Witch. Вядзьмаркай. Had no idea Я паняцця не мела, што гаворка ідзе пра іх, і потым ты адразу кінуўся іх шукаць. to find them, but we needed Але спярша that Ciri- нам трэба было пераканацца, што цэра была тут, хіба не? I shall tell you everything. Цяпер я зразумела, распавяду тебе ўсё. After I see Цяпер, калі я прывёў цябе праз пячору. Believe you'd think Ох, ты правда так дрэнна пра мяне думаеш. Мусіць, цябе прадузятасць супраць чарадзеек. Нага, і паняцця не маю, адкуль гэта ўзялося. Сарказм. Як знайсці гэтых ведзьмаў? the swamps are vast. Балоты шырокія, небяспечныя, але падобна ведзьмы паказваюць сялянам патрэбныя сцежкі. Кніга згадвае адшукаць капліцу на крывухавай багне, а потым ісці па салодкай сцежцы. From that chapel, one must follow a trail of treats. treats. Of course, Салодкай? Ну так, у Каэрморані не чытаюць дзецям казкі на ноч. all North Усе нармальныя людзі ведаюць, што ведзьмы жывуць у пернікавай хаце на курнай ножкі. Ножцы. I'll have to see that to believe. Паглядзім, як яны там жывуць. home and read. Вазьмі кнігу, прачытай. Я праўда веру, што ты знойдзеш цэра, Find your Cyrilla. гаспадыні лесу. All right then, Добра тады. Давай спачатку знойдзем выйсці. out of here. Good idea. Добрая думка. Так, лепшая думка толькі лутацца. Why do we even come? Старэйшая кроў. Там чырвоненькая, гэта потым, тут чырвоненькая. Нейкі мядзведзь. Старонкі. Уводзена ў прыкладную магію. У нас двумірыт ёсць. What? Аглядаем. The potion I gave him. Зелле, што я яму дала, здаецца, яно спатрэбілася. Ён яго выпіў. Двумірытавая руда. Must have burned these notes. Мусіць, ён сам спаліў гэтыя запісы паляванню. Knew that Каб не чытаць, значыць, ён ведае, што яго шукаюць. Бля, дагэтуль ты не разумела гэтага, праўда, што яго шукаюць? Што ён схаваў усе гэтыя сляды свае і знік адсюль. Таямнічы чарадзей траўнік. Strange. Дзіўна, медальён дрыжыць, але ж тут нічога няма. Нешта не так з гэтай сцяной. Гэта комін з бурацінам. it as well. Я таксама адчула. Я меркавала, што час чакаць мне нешта падобнае. Meaning what? І што гэта? Of Nahalani. Вока не халеніі. Spells allude
illusion. Ён рассеивае ілюзію, зрабіць яго проста, так што можаш узяць, напэўна, спатрэбіцца табе. Bound to come in handy. О, гэта ліхтар, які падсвечвае усялякую лухту, правда? Дзякуй. Так, выяўленне ілюзію, калі заўважыце трымценне ў паветра, падыдзіце да яго, калі вы наблізіцеся, націсніце Е, каб развеяць ілюзію. Взаимодействие. Чек. И слава тебе, стена, каже Геральт. Let's see where the passage leads. Поглядим, куди проведе гэты шлях. Do you feel that? Адчуваеш? Злева поток свежага паветра, мабыць, выхад. Way. Good. Ну тады пойдзем. Wait, there's still the magic lamp. Яшчэ магічны каганец. The magic what now? Магічны што? Каганец. Эльф абяцаў яго абмен на дапамогу, і калі хутка не з'явіцца, я паспрабую знайсці яго сама. I must retrieve it myself. If I can find it, that Калі толькі смагу. Ты дапаможаш? Давай. Yeah, I'll help. Splendid. Come then. Ідзем. Gavella Glan. We're certain to find something here. Тут сапраўды нешта ёсць. О, чакай, дзяўчына, у нас узровень. А ну, укладаемся. 6 ўзровень, і куды нам можна гэта выкарыстаць? Халлер цябе бярэ. 3 з 3 ужо ёсць. Ну, давай, сілавы. Так, сілавы ёсць? Ёсць. Захаваліся. Looks like another 315, выдатна. Якія лічбы цудоўныя. Inscription here. Show me. Тут нейкі надпіс. Пакажы, ці можаш перакласці? Я разумею трэць, і тое не мае ніякага сэнсу. Give me a minute. Так, чакай, я ніколі не бачыла добрай у высокай форме старэйшай мовы. Цяжка. Перакладу гэта даслоўна, апускаючы вытанчаныя асанансы. Translate it to make sense. Перакладзіць как было зразумела. 4 guardians 4 стражнікі неслі яснае полымя, усе ў адзін in a line. шэраг. The first to light Першы ішоў нікога не сустрэўшы, другі, што ішоў побач з першым, граў тужлівую песню. first played a woeful lament. The third Трэці ішоў побач са сваёй вернай жывёлай, чацвёрты побач з першым, але таксама граў. yet like the second played a tune, and thus they І так яны ахоўвалі сваю каралеву, якая спала пад зорамі. flickering stars. Sounds like a riddle, all right. Спрабуем разгадаць. Блядь, пачынаецца, я нічога не слухаў, таму што Машніцкага чытаў, выбачаюся. А ты срэбным чалавека біў срэбным? Ён аўтаматычна дастаў гэты меч, я нават не паглядзеў, які. Мяне і зброю, ну так. ПРЛВ да ПР. Гэта што ЛВ? Правильно расставленыя прыярытэты. Ну, выбачай, Машніцкі, выбачай. Я нешта загуляўся, я забыўся, што я стрымлю. Такая ўжо гульня. Так. Гэта сапраўды гучыць загадку. Паўтары. Mind repeating the Я запішу. 4 guardians 4. flames. Полымя. Усе ў адзін шэраг яны ішлі. The first to light his fire dared not Першы. Ішоў нікога не сустрэўшы. The second by the first Другі быў побач. woeful lament. The third Трэці ішоў побач са сваёй жывёлай. The fourth marched not А чацвёрты ішоў побач з першым, але таксама граў. played a tune, and thus they stood o'er their queen, who slept beneath flickering stars. О, жухна, гэта што ўвогуле бязглуздзіца нейкая? Давай паспрабуем. All right. Let's see if we can solve this. Нам нешта трэба рухаць. Гэта што тут? Let's try it. Just Справа, нам проста трэба вызначыцца з парадкам. Shoes, each like the other. Гэта нешта граў. Гэта таксама грае, але з жывёлай.
А гэта проста сам. І гэты ж жывёл яшчэ, але не грае. Так, ну гэта трэці атрымліваецца. Другі быў побач з першым. І чацвёрты побач з першым. Давай, гэты першы. Другі нешта граў, стаяў побач. Wait. Нешта адбылося. Behind that wall, a movement. Так. Трэці. Вось гэты будзе, які не грае. І вось там чацвёрты. Ха, блядь, з першай спробы, бачылі? Прафесіянал, курва. Я б сабе трахнуў, як кажуць часам у такія моманты. Так, мне часта будзе, калі людзі пашвар адначасова нападаюць. Elven sanctuary. Права, лева, лева, права. Але калі так, то мяне збіраю. Добра, зразумеў, так. Ну, бачыш, у запале бойкі часам не да гэтага зусім. Літаральна вось проста пра гэта я не думаю. А ўсё ведаеце праз што? Што трэба падвысіць складанасць. Вось я так лічу. Сапраўды трэба падняць складанасць на максімальны ўзровень. Бо мы зараз на перадапошнім узроўні. Іра, што ты там робіш? Бля, там штосьці ёо. Magic. Power. Яно... Маё... Ну і што там? Яшчэ адзін. А мы сюды пойдзем потым з Керай? Кейрай, ці схаваны скарб, кажуць. Кейра, мне патрэбна твая дапамога тут, разумееш? А, дарэчы, голем гэта ж не пачвара, правда? Голема трэба жалезным мячом біць. Ці я правильно разумею? Давай захаваемся. Куэн, добра. Голем! Не, слухай, ён срэбны дастаў. Ой, зачепив. Вось і увесь голем. А ви кажете, сам не умею. Цікаво, чому музика не змінилася. Сюди, мой хабар. Так, срэбра так. Тут не кніжныя прынцыпы, тут за казуаліна. Гуманоіды, звычайныя жывёлы, сталь. Гуманоіды, жывёлы, то бок медведзі, усялякія сабакі. Всё магічнае пачварнае срэбра. Ну, больш-менш зразумела. Добра. Ну, каб яму самотна не было, бачыце, бо святло яму патрэбна. Мы ўсё знайшлі, што трэба было? Ой, трэба слухаць раштунак свой, потым праверыць пасля гэтай бойкі. Ну, пасля гэтай місіі. Паглядзець, што ж мы тут пазнаходзілі такога. Пярун мы знайшлі. Ух, ух. Срэбны, сярэбраны. Фу-фу-фу. Place of power. Should draw from it. Срэбны меч, шаноўны. Так жа ж гучыць нават лепш. Я схапіў, боты, я схапіў! Як ты думаеш, чыя гэтая магія?
Знак чайкі. Не ведае, дзе пахавана Лара Дорн, то падумаў, што гэта ейная грабніца. Гэта проста яе помнік ёй. Эльфы бы не увекавечвалі памяць аб ёй такім спосабам. Для некаторых яна гераіна вязанці квітайкі. Хай будзе срэбны. Палы за вяселле. Магчыма, гэты эльфскі чарадзей быў у сваяках з Лорай. Магчыма. І гэта шукаеш. Яна каганец нейкі шукала. І для чаго яна? Спадзяваюся, я змагу яго ўключыць. Пайшлі адсюль. А, то бок я мог яе ўсё ж такі з сабой пацягнуць, бо я таемнічы эльф адноўлена, магічны каганец адноўлена. Кажуць, пора валіць адсюль. Дзед, верніся, куды? Што? Што, Машнінскі? Ну. Я тут. Здабыча. Бяром. Нейкі пасвячоны. Дзень 3270. Заключная выснова адносна каганца. Эксперыменты з магічным каганцам адназначна пацвярджае, што актыўны цэнтр кандэнсацыі духоўнай можа быць стымуляваны да кантакту ў строга вызначаных межах памяці пра сябе. Аднак астанкі Лары Дорн рэшткі атрымліваюцца. Астанкі. Демонструюць пэўную інерцыю духоўнай эманацыі, нягледзячы на гвалтоўныя абставіны смерці, якія павінны былі ўзмацніць патрэбную тэндэнцыю. Лара маўчыць. На дадзеным этапе даследавання каганец, каганца ці каганец, які дазваляе кантактаваць. Каганец, які атрымліваецца. На дадзеным этапе даследавання коска, каганец, які дазваляе кантактаваць памерна, здаецца цалкам бескарысна для маіх мэт. Вось яна што. Месца моцы бег. Дакі бег. Чакай, я ж яго адзін раз аднойчы ўзяў. Я ж калі бег туды да гэтага, то я яго браў. Бачыш? Ось так. Ірден, каб павелічыць сябе. Паладзін, вітанкі. А трэба 2. Кусал ВРВ уже мацоўню. Пунктик гэты я ўзяў, дзякуй. Але ўсё роўна дзякуй. Вы галоўнае гэтае. Сачыце раптам што, бо я шчыра, я не падманваю. Я гуляў упершыню гульню і праходжу яе. Я бачу толькі пару страмоў, таму некаторыя месцы мне знаёмы, пры гэтым я ў дыялогу большасць бачу, таму некаторыя таксама пазнаю. А дзе малая? Кейра, пабеглі. О, човен. Мы паплывем на чаўні? Мне падавалася, што так толькі на неактываваных. Уф, нарэшце. Але тое было таго варта, ці не так? Значыцца, ты ўсё ж такі даведаўся нешта важнае пра Цэры. Ты збіраешся на крывуховую багну? Потым распавядзеш, як усё прайшло. Не ведаеце, будзе выпадак. Верак, мужчыны дзеляцца на тых, хто выкарыстоўвае выпадкі, і тых, хто іх стварае. Я заўсёды была ўпэўнена, што ты належаш да і астатніх. Апроч таго, у мяне для цябе ёсць просьба. Ну што, зайдзеш да мяне? Абавязкова. Я цябе наведаю. Тады я буду чакаць. Прыгатуйся, памыйся, абавязкова. Ага, то бок яна паляцела па гэта, а мы на чаўні, адпаведна. Хай! І дзе мы знаходзімся? Давай. Пагутарыць з Кейрай трэба нам зараз. Можа ісці па сушы. Дарэчы, дзе мы знаходзімся агулам так? А, мы тут былі. Шэрая, праўда? Шэрая гэта тое, дзе мы былі.
Курва, куди нас понесло? А чого він тут стоїть? Можна і сюди зазирнуть было б, слухайте. Гэта что такое, вежа крэпасці? Нешта эльфійскае? Вёска нейкая з портам, невядомая. А гэта вось тое, дзе мы ўваходзілі, мабыць, правда? Мы там прайшлі. Так, давайте, каб не затягивать, у нас уже 12 гадзіна, таму трэба... Давайте у човен. Ты, Геральт. Сядай. Сядай, кажу. За стерно. Поплыли. Так, а чаму сёння ведьмар? Таму што заўтра страмы не будзе. На заўтра праца ўжо намалявалася, выбачайце, але сёння будзе апошні на гэтым тыдні стрым. Ля. Іх тут ніяк не падушыць, правда? Гэта... О, гэта кламніца востраў. Там нейкія, бачыце, руіны яшчэ ёсць. Я плыву куды? А мне трэба ўлева, выбачайся. Я потым да вас завітаю. Абяцаю як-небудзь. Ну, явно тут разлічана было, што мы будзем бадзяцца дзе-небудзь, штосьці шукаць. О, там... А, там расліна. То расліна мяне не цікавіць. Там бачу хату нейкую злева, але падаецца мне не туды, правда? Так, мне вось сюды трэба дзе-небудзь. Ля, нейкі велічэзнае дрэва. А дай пагляжу ўсё ж такі, што за яно. Нейкая цікавая мясцовасць. Гэта балото ўжо ці не? Вот гэта крывуховая багна, не? Бля-бля-бля-бля-бля-бля. Лодка нейкая. А, во-во, не-не-не. Водная баба. Яшчэ 9-го ўзроўню. Штосьці я гэтае. Але там скрыні я бачу, куфар нейкі. Так, карціць. Хадзі сюды. Блядь, это что было такое? Гэта быў ваншот ці яна патрапіла у мяне раней? Так, узялі. А, не, ўсё ж таки она б'ецца. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, Геральт.
Шкада, не, але гэта было рэальна. Зараз яе забіць усё ж такі. Бабу зацягнуць у койку. Адбіваецца. Не, гэта іншая нейкая. Я б такое нават і блізка не падпусціў да ложку. Так, давай мы паспрабуем вось гэтага тапельніка спачатку. Ён выглядае як такі больш адэкватны вораг. Бачыце? Деб. Вай. Ну добра. З другой спробы мы ўжо вывучылі, як яна рухаецца і што яна робіць. А гэтага мы залуталі ці не? Нешта не разумею. Так, ідзе куфар. Вось тут, акурат такі возле, каля яго яна стаяла. Нормас. Мне такое падабаецца. Нейкі квібрыд знайшлі рэцэпт. Давай, кидай за стерно, Геральт. Але я подумаў, што будзе нешта звязанае з дрэвам, бо яно нейкае вялікае такое было, прыгожае. А тут проста пачвара бадзяецца. Там, правда, я бачу на горы яшчэ нейкае дрэва падобнае, то бок, добра, гэта мадэлька. Проста мадэлька. Ну і што там бадзягі нейкія? Давай, уставай, Геральт. Паўсюль гэтыя бляха равуць. Так, можа ў вёску зазірнуць, можа нейкі тут будзе гэты телепорт. О, ля. Намалявалі нейкую дзяўчыну. Ля, сапраўда, тут телепорт у нас. Вёска Падлессі. Я там казаў, дарэчы, раштунак паглядзець свой. Інвентар. Што мы маем? Навіградскі меч, меч дзікага палявання, гаўняны нейкі. Але ён сталёвы, так? Ён крыху лепшы за нашы. За наш. 44,54, а гэты 38,46. Дарэчы, можна было б змяніць, толькі гэты каменьчык, ён жа ж у ім застанецца, правда? Гэта гаўно. Сталёвы меч, магічны прадмет. 38 прабіццё даспеху, 35% дадаткова пашкоджання пры крытычным ударзе, адзін шанец выклікаць замарозку. О! А можа, дарэчы, штосьці з замарозка на яго будзе ўставіць выдатна, вы атрымалася б, не? Ёсць такое штосьці? Малыронныя паляпшэнні, выкліцае аглушэнне, сіла знакаў, прырост адрэналіну, замарозку. О! Оп! Будзе прышпільна, мне падаецца. Балты нейкія. Тут усё зразумела. О, пальчаткі забойцы. Колючым ударнаму пашкоджанню шанец крытычнага удару плюс 10, дадатковыя травы нейкія збіраюцца. А тут у нас што дае? Пашкодзь сякучага огню. Давай, мне падабаецца.
Мне падаецца даспех гэты пры шпільні 10-10-10-7, а гэта 25-25-3 толькі ад пачвар. Не. І гэта не вельмі падабаецца. 10, 6, 6, 6. Плюс 3, 1, 1, 3 огонь, сякучы, колючы ударны. А тут у мяне 1, 1, 2, 4. Шкода сякучы, ударны, ну такое. Такое, типу, плюс 3. Ну, хай будзе. Сила знака Арт, Ігні, Квен. Може лепш щось такое. Дождь Бог. Выкликать горение, отрушивание, сила атаки, кровотек, оглушение. 10 пробіццё даспеху, дарэчы, цікава на боты наклеіць, каб даспех прабіваць. Сила знаку. Давай. А, сюды нельга, вось гэта толькі можна. Ігні, каб быў большым. Арт. Ну, конь не хачу. Давай, хай будзе ігні. І сюды іх. Вось так. Усё астатняе можна прадаваць, правда ж? Атрымліваецца неяк так яно выглядае. Так, што мы маем тут? Дрэва шэпча, што гаспадані лесу незадаволеныя, замала дроў мы ім прыносім. Замала малітваў мы узнімаем і зачаста ўзгадваем іх марка. Успамінаем іх марка. Так, змяніцеся людзі, пакажыце ім сваю пакору, іначе гаспадыні пакінуць нас, а мы памру ў гэтых праклятых балотах. А што такое мы зачаста ўзгадваем іх марка? Што там? Хто там пераклаў так, што незразумела. Але хтосьці зрабіў. Добрыя людзі, я пастаянна сню, быццам я адчыняю, открываю рота, і ўсе мае зубы выпадаюць, ператвараюцца на лічынак і зарываюцца ў зямлю. Што азначае гэты сон? Ён падракае няшчасце, калі ведаеце, раскажыце, а я накрамлю вас брусніцай і курным супам. Я б распавёў. Злодзей, які пастаянна абчышчае маю кладоўку, тая кабаса, што ты сцягнуў з намілом, ты не спецыяльна для цябе зробленая з падлай конскай. Поўны лічынак яек, муха шарэй, фу, блях, якое гідотце. Гэта нават напісана гідотна. Я для смаку напляваў туды. Я розных цікавых інгрэдыентаў дадаў. Спадзяюся, ты наеўся, падлюга пракля. Блядь, ачмарэнна. Курынага супу захацелася. Сапраўды добрая ідэя. Кожную шлёндру, што дасць нельгарцу, я стрыгу дагала і зганблю. А кожнаму здрадніку, што завядзе справу з чорным, усю морду спаласую. Патрыёт. Ніхера сабе патрыёт. Гэта мне патрыёт у адных нагадвае. Там такая самая логіка. За міску супу з кібу хлеба, з карынку, мабыць, а не з кібу. Карынку хлеба. Зраблю будь-якую працу, а не абы. Абы якая праца робіцца звычайна абы як. А тут такое, трэба паразмаўляць з Балімірам, ведаеце, знайсці яго, паразмаўляць, даведацца, сапраўды пераклад добры ці не. Абы якая праца. Так, ведаю бандарнае і сталярнае рамяство. Сталярнае, столяр, гэта той, хто з дрэвам. Дарэчы, я ўзгадаў, як правільна завецца столяр па-беларуску, цасляр. Во. Гэта было б пасля мінулага стрыму, калі я там таксама задаваўся пытаннем, столяр ці хто там яшчэ слесар, які з металам працуе. Інструменты свае маю, добра. Скібанар? Хай будзе. Хай будзе. Але, ну, скарынка? Луста, дарэчы. Яшчэ вось мне... У нас сказалі лусту хлеба з часцяком. Так, Геральд, глядзі, колькі тут усяго. О. Давай, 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 Геральд. Геральд, блядь. Тлустая дупа. Рэчы палепшалі. І... А дзе гэты... Во, варштат. Ёсць. Гарбушка краюха, скіба гэта тупо крайчык.
Може бути, може бути. Ось так. Свечку просто згасли. Ну мне тут, до речі, мне ж тут нічого не треба, правда? Тільки полутатися у вёсці гэтай. Mum said if I'm good, she'll send me on the trail of treats. Так, малий, ночь. Спать лежить. Розтранзився. Йоу, як справи. О, Болька! Гэта ти? Староста Болька. Ти ж, напевно, штосьці ведаєш. Greetings. Вітаю. Ви по якій справі? Я на конт об'явив про лісачиху. So the notice about Jenny of the Woods, Ти готов ці, ні? right? Ага, я. Ви б зайнялися гэтым? Ви ж ведьмар, вірно я зрозумів? Я такого бачив на картинці у бабуліной книжці. На вияві. Монстр альбо ведьмара описання. Як зараз пам'ятаю. Нам страха для вас. Що там ніяка лісачиха? Узнагорода? Давай, обміркуємо. Talk rewards. Ну давай. Кольки ви хочете? Ось так. Додаткове 117. Оп. О, ні, гэта зашмат. Няма чаго й казаць. Размаўляць. А колькі ён дадасць? Можа 20? Па сутнасці, мабыць, яны неяк так. А хай так. Вось. Ужо лепей. І паслаць яго. I'm on it. Хтосьці бачыў гэтую лісачыху, можа пра яе распавесці. Powder. Стары Вільям, напэўна, бачыў, але ён вам нічога не скажа. Слабо ў яго сэрца. Знайшлі мы яго ранкам у палях. Так што людзі цяпер баяцца начамі выходзіць. Але вы пагодарце за Гнетай, што на ўскрайку жыве, яна нібы бачыла здань. А з ёю нічога не здарылася? З ёю? Яна троіх мужикоў перажыла. Такую бабу лісачыха не адолее. Шалець. Анетка. Я ўсё бачу. Я ўсё бачу праз вакно. Так. А мы з Кейрай мусім пагутарыць, правда? Я правильно иду? Так, Валера, давай сюда. Лодка. Где ты, моя козулька? А где она? Ля, бяжите откуль. Добре, что хоть на дах не полезла. That's it, Roach. Так, давай. О. Заховались и побегли. А, до речі, я ось нешта на шифта націскаю, і яна не скача хутчэй. Гэта так і мусіць быць. Так, скакать... Кар'ерам? Кар'ерам скакать. Гэта галоп па сэнсе, правда? Добра. Не ведаю, што яно так перакладаецца. Першы раз бачу, чую. Яшчэ раздзелкі пазбіраем у Керы тут. Дзяўчына. Перарвалі крыху, да? Кира, што ты робіш? Geralt. Геральт, ну ты меня напужал. Принесите мне пацаков, да здоровых, а не у кота с пасти вырваные. Это каганец з эльфовского пристанку. Что на конт пацаков? Ничего серьезного, потом растлумашу, а теперь скажи, что тебя сюда привело. Кира собі. Запитання.
Кар'ер хутчэй за галоп. То бок кар'ер это афіцыйная назва, правильно? Ну, я не ведаю, я не гэты конезаводчык. Так, чарадзейкі яшчэ паспытаць, але мы гэтыя пыталі, і гэтыя мы пыталі, я б цябе нешта купіў. Не ведаю, на што табе магнічны каганец. You just witnessed why. Ж бачу, каб звязацца з заблудшымі душамі. Didn't know you were interested in that kind of magic. There's nothing wrong with it. З места ў кар'ер. Why'd the elf promise you the lamp? We traded for it. Гэта быў абмен. Яму спатрэбілася моцная магія, ён адчуў, што я не проста заклінальніца барадовак. Potion. Не прыгатавала мне мікстура, што за паволі дагадаться нервовых тканак, не гэтыя лекі, напрыклад, спыніць. Do you want to use it on? Каму ён збіраўся іх даваць, я не сказаў. Bet the old witch who lived here left you a bunch of interesting sundries. She did indeed. М'яка казана. Хочаш зірнуць? Very much so. Давай. Так, зёлкі. І усялякіх рэцэптаў проста шалець колькі. Паўночны ветер. Але ж кошты 248 крон. Мать. Вялікі гліф Ірдена. Колькі ён каштуе? 1600. Ёб твою налево. Дык. Некерова яра пячонка. Паходзіць ад французскага тэрміна коннага спорту кар'ер, які азначае самы хуткі ход каня ва ўвесь апор жвавы галоп. Дзякуй, паладзін, за тлумачэнне. Дзякуй. Так, што мы можам прыдаць? Зёлкі, якія каштуюць аднушку. Ну, гэта бессэнсоўна прадаваць зёлкі. Краснолюдскі спірт. Усё за 200. Ну, не. Давай вось так. Палову. А ўсё астатняе, глядзіць, во, гэта 93. Белы мірт. Яны адну каштуюць. Одну монетку. Зуб водной бабы. Эликсир очищения. Вертаю все пункты умелостью. За 1000 можно набыть. Ну, пришпильно. Только что. И зелки, якія каштуюць однушку. Однушку наиградите в однушку кроны. Так. Хочешь попросить? I did, and still... Так, той проклятий остров на озері Морочка. Ти, напевно, чув про його? You've heard of it, I'm sure. The local peasants... Сково увесь час лопочуть нешта про провідів, які його населяють, быццам би ніхто адтуль живим не вертався. Go there, return. How did come to be? Што гэта за праклён? That's what I don't know. Вось гэта я і не ведаю, мушу зняць заклён, але не змагла нават знайсці яго крыніцу. Gotta know something. Напэўна, нешта ты ведаеш. Ведаеш, што праклён неяк звязаны з вежай, у якой пасля ўзарвання Ньюгарта схаваўся усірат. Claims in the village are... У вёсцы кажа, што сяляне ў роспачы паплылі на кламніцу прасіць ежы, і там іх усіх перабілі. Their end there. It was a massacre. Там быў голем адно знову, правда ж? Дапоможеш зняць гэты праклён? So good at... Я ведаю, што ты майстар у такіх справах. А навошта табе Вышэрат? Няўжо сапраўды там афіцыйна Вышэрат ягонае імя? Ён загадаў? So the peasants who went to the island for food, this lord had them murdered? The villagers say... Весца кажа, што ён іх атруціў. A real gentleman. Які прыязны. Ну, я з ім не сустракалася, але па расповедах таго мага з вострава Вышэрат Man judged не быў настолькі крыважэрным. me. A mage lived on the На island. востраве жыў нейкі маг, яго ведала, што з ім стала. We were friends. Так, мы сябравалі. Ён таксама згінуў падчас той бойкі. Амаль ніхто не выжыў. Усірат у расійскай, наколькі памятаю. Вось мне таксама штосьці ўзгадваецца, што усірат быў. А чаму ён Вшэрат стаў? Have been poisoned. І гучыць неяк дзіўна. Вшэра. Вош, нібы. Разумееш, да і той у беларускай жа паміж В і Ш заўсёды ёсць штосьці. Вшэрат. А вше это хутчэй па-польскі, правда, не? Тут хутчэй перакладалі з ангельскай транслітарацыі польскай. Магчыма, я не ведаю. Мне, калі я перакладаў, мне не траплялася гэта імя. Я не памятаю, каб я яго перакладаў. Так.
Чаму табе трэба зняць? So intent on this. I'm not the... Не мне, вяскоўцам, адчаруйце востраў, пані. Мы вы такая магутная чарадзейка, праходу не даюць. There's no end to it. А нешта яна хлусіць. See, I thought Я you... думаю, ты не асабліва клапоцішся пра мясцовых, такая магутная чарадзейка. Failed to lift the cup. Калі не зніму заклён, яны могуць падумаць, што не такая ўжо і магутная, каб рызыкаваць і хаваць мяне ад паляўнічых за ведзьмамі. Risk getting sent to the gallows themselves. What others think. Цябе это настолькі важна, што падумаюць сяляне? Гэта ўсё, што цябе хвалюе. Listen, Слухай, я не дзеля таго забралася ў такую глухамань, каб даць сябе злавіць за скаргі нейкага селюка з бруднымі пазногцямі. Давай. All right, I'll help. I knew you'd find it... Ведала, што гэтая справа цябе зацікавіць, зразумела, прыйдзецца сплаваць на кламніцу. What then? З чаго пачаць? The spirits who... Спачатку трэба ўступіць у кантакт з духамі, якія блукаюць па востраве. Яны могуць ведаць нешта, што дапаможа нам знайсці крыніцу праклёну. Think they'll be willing. Думаеш, яны будуць гаваркімі? Так, калі возьмеш з сабой мой магічны каганец, She'll let you keep it afterward. можаш потым пакінуць яго сабе. Гэта вельмі карысная рэч, вось пабачыш. Магічны каганец атрыманы. Бляха, ось сёння, стрым, у якім ніводнага слова было на іншай мове. Як жа ж гэта ачмурэнна. Вось проста паглядзіце, абсалютна ўсё вось тое, што мы сёння бачылі, перакладзена. Апроч, вядома, эльфійскай мовы ніхто яе ніколі не перакладае. Але, бляха, усе місіі, рыштунак, вось нават каганец гэты, ачмурэнна. Не ведаю, як вы, але я кайфую. Так, гэта... Паладзін чытаў я ўжо гэта, выбачаюся. Чаму не паплывеш са мной? Can't you just come with me? I tried to go to fight. Адной час спрабавала патрапіць на кламніцу, але магічны ўплыў праклёну занадта моцны. Я падумала, што ў мяне галава лопне. Of you to send me there. Ну, ты пасылаеш мяне туды. Тебе проста затаргаецца медальён, а ў мяне кроў носам пайшла. With your medallion at most. Arethusa, they У Аретузе мяне вучылі распазнаваць нават найтанчэйшыя праявы магіі, а гэта было падобна на удар цэпам. train flail. Funny. Добра, не трэба апраўданняў. Take my boat. Можаш узяць мою лодку. Я пакінула яе на беразе каля вёскі. Напэўна, яна дагэтуль там. Provided rot hasn't Калі eaten. яна толькі не згніла, як і ўсё іншае тут. Як працуе той магічны каганец? Actually work. I mean, do I just... Трэба мець нейкія здольнасці, каб ім карыстацца? Magical. Не, дастаткова проста паставіць яго ў тым месцы, дзе ляжаць косткі, і чуць шэпты. І чуваць шэпты. Толькі гэта не самы прыемны досвед. Warn you, it might not be the most pleasant experience. Figured as much. Магу сабе ўявіць. Я потым табе ўсё распавяду за выключэннем асабліва жорсткіх. Табе не прыйдзецца мне распавядаць, я дам табе ксенавокс, дзякуючы якому мы зможам размаўляць на адлегласці. Tell me what you see. Будзеш распавядаць, што ты бачыш, а я змагу падказваць, ты рабі далей. Кіра яна нас засыпала проста рыштункам. Спачатку яна дала мне халены вока, потым каганец яшчэ гэты ксенахрэнь гэтую. Аж мрэць. Так, а адкуль у цябе ксенавокс? Where'd you get the Xenovox? Found it in the mud Знайшла яго ў шахце. first. Спачатку я падумала, што гэта нейкая частка каганца, а толькі потым зразумела, што мне патрапіла ў рукі. The Elven Mage? Лічыш, гэта належала камусьці? Так, нават не ведала, што эльфы таксама імі карыстаюцца. Ніколі не чуў пра ксенавоксы. Never heard of a Xenovox. It works just Ён працуе так жа, як мегаскоп, але значна больш зручна. Простая магічная скрыня, якая размаўляе. They hard to build. Іх складана зрабіць? Вельмі складана, таму яны такія рэдкія. Я б дакладна не здолела зрабіць штосьці такое. No chance То they... бок няма шансаў, што ў будучыні кожны чароўнік будзе мець па ксенавоксу? the slightest. Ніяк. Давай. I need to know anything else. Ёсць яшчэ што-небудзь, што я павінен ведаць, перш чым паеду? Не, гэта ўсё. Oh, go already. Ды ідзі ўжо, бо мне вельмі цікава, што ты даведаешся на кламніцы, толькі потым абавязкова вярнися да мяне і... Afterwards. Геральт, Geralt. о, Thank you. дзякуй. Цыцку дай патрымаць. У сэнсе, я пайшоў, дзякуй. У аснову прадмет для задання, прадукту для выкарыстання, размясціўшы адпаведную ячэйку ў акне інвентару, а потым аберыце яго ў меню хуткага доступу. Каб скарыстацца прадметам, націсніце альбо зацісніце. Пайшлі, Геральт, божахна. Так, мы там былі. Запрашэнне ад Кайры Мец мы выканалі.
Плотачка! Як твоя сядзельная гэта валіза адчыніць? Wind's howling. Што там ветер? Падымаецца ветер, тыпу? Давай, паказвай, яна казала, недзе тут човен стаіць у нас. Оу. А чаму нам сюды паразмаўляць з баронам? А, таму што у нас пераключылася, напэўна, задачка наша. Так атрымліваецца, праўда? О-во-во-во-во-во-во. Вось тут яна казала, нам сюды трэба. Вось і пра гэтае месца яна распавядала. Так, палова першай, слухайце, ці нам варта нечым займацца? Давайте я побегаю просто по прасторы мясцовай. Мы возьмем задачу сябе, справа сямейныя, гаспадыні лесу не, вогнішча не, дзікае сэрца можа быць, дарэчы, пра няшчасце нейкага паляўнічага з вёскі. Але хочацца дарабіць мышыная вежа. Сяляне велена, во, вось гэтая 6-я найбольш пасуе, мне падаецца, і па ўзроўню нашаму, і так. Так што мы гэтае будзем адсочваць. Усё. Так, але я кажу яшчэ раз, мы зараз пабяжым па гэтых вёсках. А дакладней казаць, па хутарах. Прабяжымся. Ды пазбіраем, мабыць, там нешта цікавае будзем. Новы маркер. Хата ў лесе. Ніхіра сабе. Бля. І тут аздоба мясцовая. І яго яшчэ дзеці былі. О, жывы. Чакай. Ці не жывыя гэта? Кветачкі ляжаць, малое ляжыць, але мухі в'ю... Калер іх ведае, жывыя яны ці не. Кніжку не ўзяць, нічога не ўзяць. Хіба што яны памерлі, слухайце. Блін. І што, нічога нам не падкажа тут? Нічога няма. Давай сюды. І потым сюды яшчэ дабяжым. О, тут яшчэ ёсць штосьці. Але мы, мабыць, адтуль тэлепартанемся сюды на гэтую. Эндрияга. Так, ну давай паспрабуем. Что ты возьмешь на пашвару? Трэба ж срэбны меч, правда? Воу, чакай. Воу. А цікаво, бандити нас атакують Індріягу. Ніби на Індріягу напали. Ей! А як я не забіў гэтую?
Чакай. Наколькі я пам'ятаю, каб іх збіць... Ось так. Лягай, адпачывай. Можа пачакаць, пакуль яны яго з'ядуць. Самому падлячыцца краху. Оля, там нешта бы вялікае. Што за крокодил там? Він яшчэ жывы? О, бачыце, там полезла. Так, яны ўдваіх засталіся. Ось так, выдатна. И что, ты на меня будешь? Ля. Я двоих. Яшчэ один. Чакай. Ну я зараз цябе, курва, саб'ю з гэтага коня. Адпачывай. Так, і дзе той крокодил? Show me what you got. Нормальова їх не її бере так. Але меч лепше. Так, тут яшчэ. Лепас, вітанкі, крабатычныя цюды зрэнку. Вітаночки, вітаночки табе. Я там бачу, ты напісаў у гэтым, у телегу. Я пагляжу, але крыху пазней. Ну, калі скончу ўжо па факце. Які хавар тут яны. Люлька. Нормас, так. Можа, дарэчы, нейкая сякера добрая, я тут бачу. У варонцаў, цякла, дезерціры, ўсё як звычайна. Слухайце, і тут гэта крыж ёсць. А не, гэта мой крыж. Хату спалілі, больш нічога няма. Давай, пабеглі далей, у нас яшчэ ёсць час. Вось сюды хачу. Захаваліся. Веточки трэба збіраць.
Хоть и мало якая холера на нас накинется. А у нас кветочек нема подаровать. Так, я так разумею, это так. Это у нас... Хлопцы. А давайте мы их хардом. А чому б і ні? Опа. О, блядь, ты что? Вау! И он живый. Полетели руки в боки. Є, хлопці повернулися. Конечно, яны выглядаюць горш за гэтых піратаў, шчыра кажучы. Задоволены, Геральт? Ну, я спадзяюся, што задоволены, так. Жыхары вяртаюцца, нейкія ржавыя, штосьці. А руки прибирать ніхто не будзе. Так, усё, позбирали. А что у хаце маеце? Некая дробязь. Там чырвоненька штосьці. Лист. Бяром лист, читаем. Я атрымала твой лист. Дзеці здаровыя, дзякуй. Маленькі Ратислав ужо не такі маленькі. И он достае мне до плеча, а и вусы уже растуць под носом. А казка такая ж милая, як і заўсёды. Але хопіць пра гэта. Я так радая, што ты змог вярнуцца ў свой дом. Толькі хвалююся, сапраўды тыя піраты сышлі назаўсёды. Таму будь пільным і не палі святла ночы, каб цябе змора хто-небудзь не ўбачыў. Твоя леська. А гэта пра гаспадыню ў лесу. Аповед. Машнінскі 30 страмоў, дзякуй велічэзны, дзякуй за прыемную круглую амаль што лічбу юбілейную. Вельмі прыемна. Слухайце, дык атрымліваецца, што тут нейкі селянін жыў. Вось, і бандыты яго недзе завалілі, то бок я не знайду зараз, напэўна, ягонае цела, правда? О, ля! Ля, што тут робіцца? Ля! Колькі ў нас часу? Ух ты, 20 хвілін ёсць. Так, Геральт, гэта не тое. Йоу, топельники. Пячонку з яго забралі. Запіска кантрабандыста. Вось раней жыццё было. Перакінеш некалькі пляшак у Оксенфурт, загоніш студэнцікам ля інтэрнату, ды вось у цябе ўжо ад гэтага некалькі крон. А ў іх прыбыла храбрасці для спасціжэння навукі. Але прыйшоў радавід, універсітэт закрыў, студэнтаў разагнаў на все 4 бакі, а на беразе паставіў балісты. Што страляць ва ўсе бакі, што толькі на понтраплыве. Да лебедзяў уключна. Так, вау лебедзяў, я так разумею. Можна было б напісаць таксама. Но не было бы шчасця, і да нешчасця дапамогла. Бачу, я ўчора, як нашы адважныя салдаты трапілі ў купецкі карабель. Пайшоў ён на дно разам з усёй камандай і з грузам. Шкада людзей, а яшчэ, вядома, шкада колькі дабра знікае. Мы смарцнем яго вылавім, высушым, потым прададзім. І зноў будзе на што суп варыць. І штосьці пайшло не так. Все, тут больше нікого. Ля, колькі топельцаў. Так, чакайце, а як на сярэднюю? Ага, на сярэднюю просто адпусціць, я зразумеў. Оу.
А ну сюди давай. Угу. Так, я там написал, что глыбей копнул тую шоблу кіпрскую. Так неприємно, улічуючи, що організатори то шобли якраз зражки. А ось, бачиш? Так, неприємно. Вельми неприємно такое. Да, разумеется. Правда? Так, а уваход на корабель гэты, ён дзе будзе? Может, недзе тут мусіць быць? О! І на ютубе вас показваюць, як кажуць. Так, конечно, не разумею, дзе уваход. Ці гэта карабль пусты. У яго няма ўваходу. Тут борт цэлы, там цэлы. Так, давай выплывем. Так, срака цэлая. А вось тут нейкі пролом. Не, нема пролому, чакайце. Холера. Я думаю, штосьці я тут усё ж таки пропускаю. Выявілася, што во. Мой дзядуля, прывітанне табе. Так, прывітанне, рады бачыць. У цябе вельмі складаны ник, выбачайся. Так, а можна мы вось тут недзе ў такім выпадку паглядзім, што да чаго. Тут гэты караблік мы таксама даследуем. Полночница? Ой, блядь, слухайте. Давай, гэтай... Адсюль я на 15 ўзроўню. Так, я вось так. Спачатку захаваемся. Ирден. Угу. Полночница. Ошалеть. Я ж сказал Ирден. Блять, який Квен? Геральт, ёб твою мать. О, нарешті. Ходи до меня ближей. Так, Ирден. Малая, ходи сюда. I'll be back, sweet grandpa. To my sweet. Thank you very much. Have a good time and have a good work. If you work, of course.
Так, малая, ходи сюды, бачиш? Я без знака тебе ніяк не одолею. Не хоче подлятаць. Ведае, што штосьці тут будзе. Ці яна не хоча подлятаць простое, што там карабль стаіць ейны. Трэба да яе бліжэй. Ну, ходи ближе, ходи. Воу! Як було близько. Так. Так, здоровки. Так само заважу, готовий тут дівосний. Вчора вночі мені було 276, сьогодні раніця 272 магія. А мені, до речі, так само одвалилося кудись 2 за ніч сьогоднішню. Кудись ці 2 глядачі зникла. Але гэта так. Сапраўды тут не паспрачаешся. Яно просто ёсць, і ўсё роўна, што ты не рабі. На ютубе пастаянна адпіскі маюцца. Ці то гэта аўтаматычная нейкая функцыя, ці то што іншае. Так, па-першае, Веном. По-другое, Ірден узяць. Давай. Ай-яй. Ай, Геральт, ну что ж такое? О, так, 2 удары, перакат, 2 удары, перакат. До речі, масло треба буде, слухай, алей нанести. Во! Зараз залейкаю, я її просто заб'ю. Так, просто динаміка плюс 6 за вечір і мінус 4. Ну що зробиш, так і єсть. Так, узяли, Ірден узяли. Алей, коли ласочка, мне алея. Супроть вампира драконида проклятых. Так. Угу. Приготовим инвентарь. Где тут гэтыя наши алейки? Ось яно, правда? Ось так. І захаваліся.
Ирден взяли. А ты почекай. Малое, ходи сюда. Так. Неделётая. Где она з'явится? Тут бочка гэтая перашкаджае. А слухайце, а нешта алейка не працуе? Ці я не тую выкарыстаў супраць прывідаў? Яна ж праклятая ж, правда? Паўночніца, га? Давай. Замучили. 15 узровень, курва. Воду знайшли. Так. Ну штось ёсць, там пару чертежей. Ну што, мы скончым тут гэтае лутацца, ці будзем разыходзіцца? Мабыць, скончым. Давайте лутацца. Тут у нас што, гэтае куфар? Я бачу, што у нас там... Ведаеце, у нас зноўку меч трэба рамантаваць, каб яго ліха. Гэтыя мячы. Тут штосьці... Ну, Геральт, злезь. Бля, і пусты. Ні халеры няма. І цікава, каму гэта да галавы прыйшла такое, што... Што гэта будзе добрай думкай. Зрабіць такі карабель, ні халеры ім не зрабіць. Нырца дае, бачце як. Блядь. І куды мяне панесла? О, дзякуй Богу, хоць выскачалі адсюль.
Так, добре. Калі зроблена скура са скуры кобры. Адзем, у нас яшчэ там ёсць карабль апошні. Хутчэй за ўсё. Так, нешта ты па ёй зусім кажаш часта. Так, накрыпята новы YouTube канал, лепей асобную пошту заводзіць, чым карыстаць адною. Так, вядома, у кожны канал мусіць мець сваю унікальную гэтую пошту. Ты на одну пошту каналу не наствараеш, наколькі мне вядома. Дырот, спирт, дырот, херня нейкая, снова спирт. Там штосьці живое. Так, там яшчэ хтосьці стаіць. Скайтейлі нейкі. Кветочку. І скура. Стоп, мне конь патрэбны. Хлопцы, ну, хто вам што рабіў? Ну, пастаялі, пагаманілі крыху, да і пайшлі па сваіх правах. О, хтосьці страляе. Ты упэўнены? Я цябе зараз просто нашпігую. Ну што, блядзі, рыхтуйцеся. Будем бегать. Пакуль я тут очиняю. Блять, а чому? Где мой Квен? Ирод, бежи. Так, чакайце. Калі яны такім табарам, а я калі бегаю, я не магу карыстацца знакамі, то адпаведна мне трэба будзе частку заваліць. А потым, мабыць, вось гэтую групоўку іх не будзе пырскаць. Аксі, дарэчы, таксама можна. Аксі? А, каб ён атакаваў... Ён што, сваіх атакаваць будзе? Пошту аккаунт Вова можна стварыць некалькі каналаў YouTube. Вы можете кіраваць імі праз адзін лагін і пароль, перамыкаючыся паміж імі пэўні профілі. Я не ведаю. Нешта на цябе часта забіваюць. Цябе нейкая бомжацкая вопратка, Максим. Мяне, па-першае, мячы пакоцаныя, зноўку гэты срэбны. Вось, а па-другое, сталёвы меч не надта шыкоўны. Гэта срэбны яшчэ адзін. Тое, што забіваюць, гэта нармалёва, на мой погляд. Такі ў мяне стыль гульні. Насавем гэта такім чынам. Кайдвінскі стаут. Блядзіна, я ж цябе біў. Сюди йди.
Right, me lovers, to work! As a bunch, lads! Ah! Shit! Hero, eh? Oh, you witch fucker! Conjuring! Bastards conjuring! Перекаты, перекаты. Instead of grabbing your gods, fight! Kill if you love the gods! How long you gonna make it? Piss off. Still got legs and bollocks. Go for the horse son's eyes! He's ours! Fighting your guts out, eh? Oh, you witch fucker! Ну что, мразота. We'll flail your skin off. Ёп, твою мать, вось гэта кадры. Ха! Як вам фінальная бойка? Фінальная на сёння маецца на ўвазе. Геральт ёсць Геральт. Так, чакай, тут усё. Давай, пойдем лутать. Вичфакер. Так, что вы тут зберагалі для мяне? Нормас. Мне гэта пасуе. Тут штосьці наверсе кагосьці мы паклалі. Оля, скрыжаванне. Шыкоўна. Усё? На 2. Дарэчы, у нас 2 мячы по аднаму месцу пайшлі ўжо. Так, і... Чакай, а дзе тут... Бля, нататка. Учора знайшлі на дне срэбную місу і брошку з рубінаў. Значыцца, скарб каралевы Зулейкі не сапраўды недзе тут. Можа, у труме аднаго з тых патанулых караблёў, якія ляжаць для заходняга берага. Але пакуль ніяк не праверыць. Хвалі занадта высокія. Трэба пачакаць, пакуль мора супакоіцца. Разбіваем лагер. Ну што, а ў нас здараецца, вось я вам што скажу. Адпаведна, мы сюды зараз... Мы пака крацей паляцім зараз да якога-небудзь... гэтага. Гандляра. Вось, а потым ужо павернемся сюды, каб скончыць. На што табе драбіна тая? І граблі мне патрэбныя. Палепус, мне ўсё спатрэбіцца, гэта ж гаспадарка. А раптам трэба будзе ўскараскацца куды. То, адпаведна, скарыстаймася адразу гэтымі рэчамі. Так, дзе тут? Гандляр. Нам бы сюды зазірнуць, дарэчы. Яшчэ. Ну, гандляр. Вось у нас тут вялікія галіны. Верасоўка. Вось тут яшчэ 2 хаты маюцца ў Верасоўцы. І тут гаспадыні лесу чамусьці ў нас актываваная. Карацей, я нешта... Чакайце, ці не тут у гэтай падляссі я знаходзіў жа ж гандляра. Быў там гандляр ці не? Там не быў гандляр, не было. Вось гэтай можна было прадаць усё. Праўда ж? Вось тут у вялікіх галінах. Тут стаіць воз, але каля возу нікога не было. Вось гэта я памятаю. Ну, крацей. Добра, давайте мы на гэтым скончым. Зараз я захаваюся.
Вось так вось зробім. У Геральта торба, як у маёй жонкі, цэлы сусвет у гэтых торбах, чаго там толькі няма. Яшчэ калі дадаць, што гэта там усялякія вантробы, трыбуха, усяляк. Жудасна становіцца. Шаноўныя мае, добра, вам велічэзны дзякуй за прагляд, за вашы падабайкі, падпіскі. Я спадзяюся, гэта ўсё оформлена ўжо. Так, мы зараз на Твічы пойдзем у рэйд. У нас быў хто? У нас быў Ральф учора. Таму што, да, Ярыка пойдзем. Мы у Ярыка былі на гэтым тыдні. Учора быў Стрымачанка или Будка. Вось да іх бы зазірнуць. А так, па сутнасці. Добра, пайшлі да Ральфа в такім выпадку. Няма што рабіць. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Заўтра стрыма не будзе, нагадаю, таму што будзе праца. Вось, і пабачымся з вамі ў панядзелак. Можа быць увечары. Не адмаўляю таго, што на выходных можа быць нейкі раптоўны стрым проста так, таму што захацелася. Усё. Усім добрага настрою, добрага чацвярга, пятніцы і выходных адпаведна. Усім пакуль.